Вітаю всіх, добрий день усім. Працягваем серыю цывілізацыі, працягваем гуляць, дагуляем за Японію, за якую мы зараз гуляем, і на гэтым прыпынюся, таму што гэта самае, я так не буду паспяваць нічога іншага праходзіць. Вось, ладзім далей серыю, таму што вы актыўна галасавалі за цывілізацыю 4, таму ладзім да канца вось з Японіі, і тады ўжо толькі будзем пераключацца далей на што-небудзь яшчэ. Вось, вітаю, Вячеславович. У нас ситуация у цивилизации 4. Мы гуляем, я уже сказал 3 раза, может, что мы гуляем за Японию. У нас уже другі раз, у нас починається вельми неудало, на нас нападають сусіди, спробують отобрати городи, у цей момент у нас відбирають столиці, ми ледь відбиваємося, і зараз ми в такой же ситуації за Японію. Гэта уже другая цивілізація, у якой такое здараецца, хутчэй за ўсё за маёй, скажем так, недосведчанасці яшчэ, таму што я ўжо забыўся, як у 4-ю цивілізацыю гуляць. Вось. У наступны раз буду абавязкова будаваць значна больш арміі, якая будзе бараніць хаця бы сталіцу, таму што сталіцу губляць нават на па тыпу 5-10 гадоў, гэта ўсё роўна ты адстаеш ад астатніх, і зараз мы ўжо адсталі. Але наступае момант, калі Японія становіцца мацней, і у нашай цывілізацыі ёсць шанец адбіцца. У нас з'явіліся самураі, і гэта наш унікальны юніт. Дзякуючы ім мы можам адбіцца назад і больш за тое захапіць яшчэ тэрыторыі. У нас, хоць і тэрыторыя павысілася, мы адабралі назад сваю сталіцу Кіото, яна была захоплена варварамі, і зараз, я думаю, пагроза варвараў не такая вялікая, мы можам спакойна, ў прынцыпе, вытрымаць. Але нам добра было бы прасунуцца на поўдзень, бо з таго, што мы адсталі, нам трэба хоць нейкім чынам адбіць сабе, скажем так, дамініраванне нашае, так? І каб гэта зрабіць, нам трэба пазбавіцца ад пагрозы ў выглядзе Англіі, якая будзе на нас нападаць дакладна. Зараз самы найлепшы момант, таму што мы маем найвялікшую моц зараз у гэты пэўны момант, лепей не будзе, хутчэй за ўсё. Як вы бачыце, у нас літаральна тэрыторыя ідзе вось так. Поўнасцю ўсё абмежавана Англіяй. Мы зрабілі тое ж самае для Англіі, то бок яны не могуць прасунуцца на поўнач, я не магу прасунуцца на поўдзень. Мая ідэя ў тым, каб адабраць адзін з гарадоў, і хутчэй за ўсё вось гэты Йорк. Ён быў бы, мне падаецца, найбольш файны. Калі не памыляюся, давайте адзначым рэсурсы. Тут у нас ёсць сланы. Так. Як варыянт яшчэ Кентербері. Але мне падаецца, і так нармальна з ім будзе. Калі я возьму насамрэч Йорк, я думаю, я буду мець найбольшы ўплыў. Вось. Прапаную паспрабаваць атаку. І калі набярэмся трошкі юнітаў, і тады адказаць ім за іх спробу. Яны вельмі актыўна спрабавалі мяне знішчыць, захапіць. Нават, па-моему, іх нешта атрымлівалася, я проста перахопліваў назад. Вось. За таго, што адсталі, гэта займе пэўны момант, то бок мне патрэбна армія, а арміі ў мяне... Я бачу аднаго самурая ў гэтым горадзе, аднаго самурая ў гэтым горадзе і аднаго самурая ў гэтым горадзе. Нам трэба набрацца больш, яшчэ добра было бы набудаваць нам асадной зброі, але пакуль, як вы бачыце, усе гарады займаюцца, акрамя гэтага, займаюцца пабудовай рынкаў, таму што ў нас праблема яшчэ з грашыма. Чым больш мы будзем ладзіць арміі, наша навука вельмі далёка ўжо адстала, мы толькі 50% навукі развіваемся, гэта вельмі павольна. Нам бы нагнаць па навуцы, але для гэтага патрэбны грошы. Вось. Таму рынкі будуюцца. Развіваем нашу эканоміку. Ну што, паехалі па хадах? З'явіліся... Мангольская імперія прапануе адчыненыя межы. Не. У гэтым горадзе, ён у нас пакуль не вельмі развіты, ён адстае. Вітаю, містер Сінкер. І гэтым горад у нас трошкі адстае. У ім неблага было бы разагнаць яго таксама вырабы ўсяго. Это 5 гадоў, 20 гадоў на кузню. Давайте яго адразу. Таму што тады плюс 25 малаточкаў, а гэты горад хутчэй, будзе мець неблагую колькасць малаточкаў, калі паглядзець так. Альбо лодку, каб апрацоўваць. Якая серія самурая Чамплу была найскладанейшая для агучвання? Я магу толькі за сябе казаць. Для мяне не было складана, я скажу так. Для мяне не было складана, таму што, па сутнасці, 9-я пра мытню. Моя самая складаная. Для мяне 9-я пра мытню, я памятаю, так.
50 адценкаў, вось. Спачатку была ідэя, ну, тыпу, ён жа заўсёды кажа, усю серыю. Была ідэя, ну, просто мы аднолькавыя галасы зробім. А потом я прыслухаўся, такі, не, Дзін кажа розныя адценні, і гэта важна. Таму мы робім усё па-рознаму. Вось. Вітаю, Яська гаспадар. Для Дзіна насамрэч даволі проста. Мне вельмі пашчасціла з Дзінам, таму што літаральна мне проста дадаць нотку ў голас, дзінаўскую нотку, гэтую, як ён размаўляе, і ўсё ў парадку. Наступны мой персанаж будзе вельмі кантрасна, мне будзе, ну, наступны персанаж вось тое, што зараз агучваем. Гэта будзе выпрабаванне ва ўсім. За Дзіна даволі проста. Адзінае, што, ну, гэта новая для мяне, ну, агучка ўвогуле, таму гэта вельмі добры пачатак, то бок мне, скажем так, добрая ўваходная кропка для мяне. Мне проста патрэбна было быць з большасці сабой проста. Нічога такога дадаваць. Вось наступным персанажам я буду бабку агучваць, каб вы разумелі. Я не кажу, што канкрэтна мы агучваем, але я буду агучваць бабку. І якая будзе крахцець, сіпець, і, можа быць, я нават не выцягну гэта. Ну, ёсць верагоднасць, што я проста не пацягну. Ось, я хвалююся за гэта, вельмі жадаю, каб атрымалася, але у нас амаль гатовы пераклад на яго і, ну, як бы, так, апрацаваны. І мы, хутчэй за ўсё, паспрабуем бахнуць гэта максімальна за максімальна кароткі срок, адразу ўвесь серыял. Ось. Так, робім кузніцу. Няхай будзе выраб больш. Гэты горад потым, ну, няхай першая кузніца, потым будзем вырашаць на гэтым горадзе. Мне падабаецца, што 20 гадоў, а ён вырасце толькі праз 16 гадоў. Блін, а лодка колькі будзе каштаваць? Працоўная лодка будзе 5 гадоў рабіць. Давайте не кузніцу, давайте, ну, працоўную лодку і потым, не, вось так. Працоўная лодка. Блін, а неяк можна было ставіць па канкрэтную чаргу. Так, я спрабую згадаць на Ctrl. Не? Вось так, не, на Ctrl атрымліваецца, на першае. Вітаю, ребятак. У выніку, давайте, у любом выпадку я просто парадак іншы зраблю. Так, лодка і кузніца, правильно. Усё, вось в такім парадку. У выніку мне падабаецца. За 5 гадоў у нас будзе, мы апрацуем гэтую клетку. І пасля гэтага у нас ужо будзе, ну, у нас і так нармальная малаточка, нягледзячы на то, што горад маленькі, ён ужо выраб робіць вялікі, таму што кузніца есть з жалезам. Вось, ну, не кузніца, а гэта самы руднік з жалезам, ён дае адразу 5 малаточкаў, гэта файненька. Вось, колькасць жыхароў вырасце толькі пра 16 гадоў, што не вельмі файна, хацелася больш, але, ну, як ёсць. Так, яны жадаюць, каб я на малійцаў напаў. Я не буду. Народ патрабуе камунізм. Народ патрабуе адбудавацца трошкі, падрыхтаваць армію і напасці на гэтых самых, на брытанцаў. Самураі альбо... У мяне асадная зброя. А дзе моя ўся асадная зброя? Чаму я яе рабіць не магу? Няўжо ў мяне няма яе класа ўвогуле? Можа, мне тэхналогія патрэбна? Так, пры нападзе на горад. Мы рыхтуемся для агрэсіўнага нападу. Ну, як у адказ на тое, што брытанцы спрабавалі мяне вынесці. Зараз у нас будзе наш адказ ім. Так. Я магу кагосьці палепшыць да самураяў. Паляпшэнне юніта каштуе 110, гэта занадта дорага. Што па шпіёнах? Шпіёны пакуль адсутнічаюць, але мы будзем перамагаць без іх, у нас ёсць самураі, самы час напасці. Так, гэта па грошах. Слухайте, давайте тэхналогіі. Дзе моя асадная зброя? Уся. Я няўжо нічога не адчыніў з імі звязанае. Будаўніцтва, інжыніринг. Мне ж павінна быць магчымасць хаця бы штосьці будаваць. Асадное. Не? Ну, падаецца, усё павінна быць. Ну, я не толькі бачу, што каб мне тэхналогія нейкая была. Катапульты нейкія, хоць штосьці. Папера, банкі. Я не бачу. Вось яны, будаўніцтва. Вось яны першыя катапульты тут, і яны мне не адчынены для напада на горад. Добра. А я вывучаю зараз банкаўскую справу праз феадалізм. Феадалізм дасць мне васаль, гэта самае, цывікі.
Давайте скончым на феўдалізме і потым пойдзем у будаўніцтва. Я бы ходзіў гэта. Там будзе яшчэ і калізей, больш задавольнасці ў гарадах. Нормально. Ось. Што ў нас па сітуацыі ўвогуле? Што мы, як у мяне? У суботу будзе стрым па катлетках. Будзе, пакуль што я назначыў гэта прыкладна такі час, які я думаю, што хутчэй за ўсё ён будзе. 4, а 4 па Польшчы. Вось. У гэтую суботу. То бок усяго нічога засталося. Па перакладзе дыска Elysium. Учора пераглядаў поўнасцю, што ў нас, як у нас выглядае па гэтых самых, па версіі. Па версіі у нас 2 дыялога гатовыя. Ну, адзін, можна сказаць, там 3 радкі выправіць мелка. Вось. Адзін яшчэ адзін амаль гатовы, і ў нас ёсць 2 часткі, гіганцкія часткі гэтага дыялога з трупам, які, ну, мы павольна прасоўваем, але на ёй няма чалавека, які бы займаўся ім рэгулярна, то бок ёсць я, які, калі дабярэцца, тады дабіраецца туды. Вось. Вось яго я зараз і раблю, спрабую прасунуць далей, але яго толькі адну частку, другую палову трэба камусьці яшчэ падабраць. Вось, але, ну, і калі я скончу з першай часткай, то я займуся і другой. Вось, ёсць нават думка, што ўсё яшчэ адкласці гэтую размову з трупам і выкласці проста меншую версію, і да трупа, калі дабярэмся, тады дабярэмся. Вось, ну, калі ён будзе ўжо скончаны да канца, тады і будзе. Вось, у прагрэсе яшчэ 3 дыялогі наверх, якія, 2 з якіх таксама амаль, адзін маленькі і другі амаль гатовы. Вось, але яны не былі запланаваны ў версію, можа быць, яны туды трапяць, калі ўжо падыдзе. Ось. Дадаць катлеткі ў расклад Твіча. Добра, дадам. Ну, уже пасля стрыма. Англія жадае, каб я чыніў межы. Яна абыдзецца. Таму што Англія гэтым скарыстаецца і вапхне горад там, дзе мне не спадабаецца. Вось. У сталіцы працягваем адбудоўвацца. Працягваем рыхтаваць армію. Нам патрэбна шмат арміі. Вось. Будуем самураяў актыўна. Тут таксама. Па-па-па-па-пам. Я бы пабудаваў, так, я магу дазволіць сабе яшчэ самураяў. У гэтым горадзе рынак пабудую. Гэта ўсяго 10 хадоў. Так, працоўная лодка. Ідзі сюды. І палепш, калі ласка. Ну я год скончыўся. Ці ёсць у мяне Crusader Kings 3? Так, у мяне ёсць. Больш за тое, у нас было набор цэлых стрымоў, і у нас нават быў стрым з гэтым самым, з модам на, як ён, не Oblivion, а карацей Skywind ён, по-моему, называецца. Не, пачакайце, не, гэта Skywind, гэта не тое. Гэта Morrowind Skyrim. Карацей, мод для The Elder Scrolls. Я забыўся. За каджытаў гуляліся. Даволі кайфовы мод, мне вельмі спадабалася. Давайте абменьвацца рыбай на гэта самае. У нас з'явіўся новы ресурс. Давайте паглядзім. Новыя цывікі з'явіліся. Бюракраты у нас зараз. У нас больш выраба малаточкаў і гэтага самага, і золата ў сталіцы, што не блага. Але нам патрэбна зараз, мы ў ваенны рэжым пераходзім, васальства нам патрэбна. Бо мы на вайну пойдзем. І там 11 бясплатных юнітаў, што яшчэ падтрымае нашу эканоміку. Адзін ход мы пропускаем з-за гэтага. І будаўніцтва, наступная тэхналогія. Будзе гатова, як будзе гатова. У тебя есть думка пра іншы мод? Калі ласка, закидывай. До речі, я не памятаю, хто накидываў. Так, усе ждаюць мае межы. Я не буду открывать межы, бо я Японія закрыта, ідзіце нахрен. І больш за то я баюся, што яны пікнуць вось горад вось тут. Не хапала мне, блин, гарадоў тут яшчэ. Я не жадаю туды ставіць, таму што горад будзе слабенькі. Але калі пачакаць развіцця проста культуры ў гэтым горадзе, то, ў прынцыпе, нармальна мне будзе камфортненька. Тут, до речі, гэты горад ніякай культуры не вырабляе, але бібліятэка — гэта першы будынак яе. Падзержкі той мод пропіхаў. Угу. Ну, я што хацеў сказаць. У кагосьці была ідэя наконт таго, каб абмежаваць трохі гульні па дадачы іх у спіс.
Таму што зараз можна дадаць з сотенькай, а сотня атрымліваецца, яна у нас даволі шмат гулін сотні, якія маюць вельмі нізкую верагоднасць перамагчы. Яны маюць верагоднасць перамагчы ў рулетцы, але яна нізкая. І моя думка была, што ўзяць і ўсё ж такі... Спачатку мне не спадабалася ідэя, ну, я так не ацаніў яе. Вось, і потым падумаў, усё ж такі, мне падаецца, гэта файная і вельмі карысная штука. Дадаць так, каб было для гульні ўваходная кропка. То бок яна... Каб дадаць гульню, вам патрэбна пэўную колькасць закінуць. Не шмат, я думаю, нейкую невялічкую, па тыпу 1000 закінуць. Вось, або 1500, можа. Ну, не там у нас, што у нас па гэтых самых. Как бы за одну узнагароду можно было просунуть. У нас есть варианты, вось, 500, 1000, 2500. Я думаю, может 1000 будет оптимально, может быть 2500 на крайний. Вось. Але гэта мне уже падаецца перабор. Спецыяльна, каб, скажем так, просто прибрать 100. Не, 100 нормально. Гэта калі у людзей уже амаль скончыліся пункты і ў канцы спаборніцтва рабіць, гэта было бы самае файнае. Канкрэтна на дадачу гульні у гэты момант. Плюс у гэтага ў тым, што людзі тады, ну, каб дадаць гульню, патрэбна ўжо укінуцца трохі ў яе. То бок, мне падаецца, гэта трошкі падтрымае ідэю таго, што, ну, раз уж пачаў закідваць, то хаця бы далей працягваць прасоўваць. І гэта дайся адразу на рахунок гульні ўпадуць. Ну так, то бок по тыпу так, то бок гэта просто, каб не было вось гэтага споттинга і, ведаеце, по тыпу крышачку дадаць, і яно просто по тыпу разбухае спіс ад гэтага, а сэнсу ў гэтым не вельмі шмат. То бок калі 1000 ўжо закінута, 1000 нельга атрымаць за адзін стрым. Прыкладна за гэта сама за адзін стрым, ну, у сярэднім там, у залежнасці ад таго, як вы актыўна глядзіце, але сярэдні глядач, по-мойму, там па статыстыцы Твіча атрымлівае 450-500 пунктаў за стрым. Гэта сярэдні глядач. І у выніку, як бы, 1000 гэта, як бы, не зусім мала. То бок не той, каб чалавек просто закінуў меленька, то бок яму патрэбна, ну, не за стрым, выбачаюся, по-мойму, там казал, не, я зараз прыдумываю лічбу з галавы. Ну, карацей, нешта дыяпазон, каб вы разумелі, ад 300 до 500 10 у гадзіну. То бок атрымліваецца, ну, трэба хаця б 2 гадзіны паглядзець актыўна, плюс-мінус. І тады вы атрымаеце гэтую 1000. А 100 гэта даволі простая, якая набіраецца літаральна вось-вось. А былі выпадкі, калі гульні з малой колькасцю дайсаў перамагалі. Я не скажу зараз, але падаецца, самая маленькая была 2000 нешта такое. 200, по-моему. Я зараз магу памыляцца. Вось, гэта самая рэкордная была. 200, по-моему, самая нізкая. Вось, то бок яны маюць шанс. 100 таксама мае шанс. Просто гэтых, ну, гэта просто шанец вельмі, ну, такі маленькі. Яшчэ што я раблю гэты самы, я раскідываю вось гэтае кола, я раскідываю варыянты так, каб яно па тыпу, як упадзе, так упадзе. То бок, ну, там ёсць шафл, ператасаваць варыянты. Гэта такім чынам больш размяркоўвае верагоднасці. Але, калі пакінуць гэты самае, там можна па тыпу пакінуць, як ёсць, па тыпу, ось у нас зверху ўніз ідзе, і тады, калі яно трампіць просто ў сектар, там, а сектар там даволі шырокі, у гулін мелкіх, то атрымліваецца там у любым выпадку пераможа нейкая мелкая гульня. То бок, ну, там можна як бы так зарабіць. Вось, і можа быць оно варта таго. Але няма вось гэтага моманту па тыпу, а што ж там пераможа? Ну, мне падаецца, яно занадта відавочна ў канцы становіцца. Таму я пакідаю пакуль так шафлом на руляцы. Вось. Давайте, гэтыя гарады у нас не генеруюць культуры, і гэта трошкі праблема. То бок было бы добра бібліятэку пабудаваць вось тут, каб даваць сабе культуру. Культура больш для таго, каб мы занялі больш тэрыторыі, таму што ёсць клеткі карысныя. А з таго, што горад ні халеры не робіць, то і атрымліваецца, і нічога не атрымліваецца. Так, пры атаке на горад падвышаная. І адразу гэты юніт сюды пераходзіць. У сталіцы у нас ёсць 2 самурая. Я адпраўлю самураяў сюды. Мне падаецца, у сталіцы 2 арбалетчыка і 2 лучніка нам будзе дастаткова. Падсцягваем армію. План такі, нападаем на Йорк. Ужо даволі неблаго ў яго развіты горад такі. Я паспрабую вось у яго ударыць. Так, рынкі ў гарадах зараз паскончваюцца. Гэта бусне мне трохі мае грошыкі. Вось. Так. Далей можна
Тут таксама самураю будаваць, працягваем. У гэтым горадзе скончылі з бібліятэкай, так? Можна хрысціянскі храм пабудаваць. Альбо кузню. Давайте кузню. Тут нормально так па гэтых самых, па малаточках зноў. Так, горад гэта будзе даволі хутка развівацца. Давайте малаточкаў яму дадзім, бо з імі ў яго будзе... Блін, усё ж таки пабудавалі. Я вось літаральна сказаў, што гэта будзе праблемай. Вось, і гэта адбылося. Халера на яго. Так, гэта у нас хто? Германія? Давайте адразу нападем на Германію. Пакуль ён не развіўся, пакуль ён тут не капаўся, мы нападем на Германію, адберем гэты горад. Так. Быўся самураі. 4 самураі. Я думаю, просто 4 самураями я і нападу. Перебираемся сюды. Ёсць. Просто нехрен сюды савацца. Так, гэта таксама возьмем самураем. У мяне няма катапульт увогуле. І яны з'явяцца толькі магчымасць іх будаваць на наступным хаду. На Prince of Persia стары SDL Pop откроецца 1000. Дзякуй вялікі. Тут у нас таксама ёсць абарона. Я думаю, гэтага хопіць. Я перасуну гэтых самураяў сюды. Працоўная лодка. А што яна можа зрабіць? Яна ж нічога не працуе. Мне ёсць хоць дзе-небудзь? Давайте... там уже ёсць апрацоўка. Так? Так, ёсць апрацоўка. Давайте аўтаматычна, няхай паспрабуе аўтаматычна нешта палепшыць. Вось оно, будаўніцтва. І у нас ёсць катапульты і калізеі. Это добра. Далей. Вяртаемся до таго, што мы збіраліся. Банкаўская справа. Адразу паспрабуем улезці ў банкі. Гэта дадатковыя грошы. І мы зможам дазволіць сабе навуку. Бо пры нашай вялікай арміі... армія даволі сур'ёзная ўжо. Мы не толькі адбіліся, але яшчэ і нарасцілі армію ў адказ. Вось. Калізей пакуль нармальна. Нам не патрэбна. Пабудуем, але трохі пазней. Некалькі катапульт. Катапульты у Кіото. Я рыхтую літаральна нейкую армію такую. І не зразумела для чаго. Так, там у нас падрыхтоўваецца. Давайте збіраем тут наших самураяў. Працоўнае вы чаго тупіце зараз? Типу вам няма дзе працаваць, альбо што? Ну, ідзіце працаваць. Катапульта была, добра, пабудавана. Горад. Абстрэльваць яшчэ. Бомбардыроўка горада, пашкоджанне. Добра, няхай. Я не думаю, што для гэтага маленькага горада мне патрэбна вялікая армія. Я думаю, што трэба катапульты пакуль на поўдні збіраем усё роўна, каб не перасоўваць іх. Так. А вы трое, я ж вас абраў, не? Адпраўляць іх на поўнач, альбо мне хопіць там 4-5 юнітаў. 6 юнітаў. Я думаю, 6 юнітаў хопіць для гораду, у якім хутчэй за ўсё 1 юніт увогуле знаходзіцца зараз. Вось. Гэта вайна можа быць абсалютна бессэнсоўная, але мне вельмі не падабаецца, блін, усё ж такі упіхнулі гэты горад туды. Так, а зараз калізей раптоўна будуем паўсюль. Нам армія павінна... Перакінь, калі ласка, мае соткі з Dune 2, ды Hidden and Dangerous на Prince of Persia. Давай зараз зраблю. Адзінае, што ў мяне захоп агульны экрана, і зараз я пакіну вам як ёсць. У цемнаце пасядзіце. Так, ёсць, зараз палезу. Хутенька налажу. Зараз перакінем. Так, у нас апошняе тое, што ты закінуў, гэта у нас было Prince of Persia SDL Pop. Давай я пагляджу, што там чаму яно так. Prince of Persia.
Ты дагэтуль... Усё ж такі... А чаму яно дагэтуль нармальна? Дзіўна, карацей. Яны па-рознаму называюцца. Вось у чым справа. Не-не-не, так, яно з вялікай літары. Ну, там, карацей, яны, ў прынцыпе, адрозніваюцца візуальна. Я здзіўлены, што яно не прыняла. Ладно, я зрабіў. Можа быць, SDL Pop... SDL Pop просто робіць дзіўную штуку. Глядзіце, я зараз зраблю усіх аднолькавымі. Просто папярэднія я сваімі рукамі змяняў папярэдніх прынцаў Персіі. Зараз я іх усіх прыведу да таго выгляду, як яно аўтаматычна робіць. Вось, я зараз, ну, пакуль вы не бачыце, зараз вам адпраўлю. І мы яшчэ чытаем... Так. Там даволі дзіўна, зараз побачыш, у чым прыкалдэс. Яно па тыпу атрымліваецца з вялікай літары, яно як бярэ? Як працуе ўвогуле штука, якая назвы фарматуе? Уся назва поўнасцю апускаецца да маленькіх літар. Мне вельмі важна, каб літары нават літары супадалі, так? Яно спачатку робіць усё да маленькіх літар прыводзіць, а потым у кожнага слова першую літару робіць вялікай. Неважна, якое слово. І яно вось такім выглядзе, як яно выглядае, яно вось такое. На жаль, усе варыянты прадугадаць і там вельмі файна прывесці да аднаго выгляду, складана. Гэта прыйдзецца, каб яно выглядала, як гульня выглядае, гэта там прыйдзецца доўга рабіць, даўжэй, чым увесь гэты бот разам некалькі разоў. Вось. І атрымліваецца, ён SDL Pop, ён, напрыклад, зрабіў з вялікай літары, а я прынцып першы напісаў сваімі, ну, сам напісаў, як бы, унёс у спіс тады, перанёс. Не мусіла, таму што папярэдняе я оф-перша з маленькіх я напісаў з маленькай літары, гэта я пісаў, і пісаў у абыход гэтага фарматара, які гэтым займаецца. З-за таго, што я гэта зрабіў рукамі, то яно вось так атрымалася. Так, вось. У нас ёсць Дзюна. Давай-ка Дзюну. Ён на яе таксама, і у нас ёсць Hidden and Dangerous. Таксама адпраўляецца. Усё, і вось оно разам у нас аб'ядналася. Зараз я абнаўлю спіс. Вось гэта разважанне наконт маленькіх гульняў па 100. Дзякуй вялікі, яно іх трошкі колькасць падменшыла. Уваходную кропку я збіраўся зрабіць, то бок, тыпу, не менш за 1000, так? Але пры гэтым трэба было неяк пазбавіцца ад сотак, пры гэтым я не жадаў іх па тыпу выкідваць проста са спіса. Вось. Нешта з гэтымі зрабіць, потому што яны ўсё роўна там есть, чаму бы з імі што-небудзь не зрабіць, і думаў, можа зладзіць некалькі стармоў, у якіх я хуценька прабягаюся па сотенках. Вось, ну, тыпу, там, гадзіны паўтары на одну сотенку. Вось. Альбо спадзявацца, што яны калі-небудзь на руляцыю упадуць. Ну, гэта доўга заняло бы часу. Вось. Добранька, спіс абноўлены. Вяртаемся назад у цывілізацыю. Вось, нагадваю, што стрым па катлетках будзе ў гэтую суботу, ад 4 па Польшчы. Гэта пакуль не... Ой, я нешта націснуў. Гэта не 100% час. Я не 100% упэўнены, што яно так і будзе. Вось. Так, вось так. Давайте адсюль будем нападаць. Я не 100% упэўнены, што так будзе, але гэта... ён адразу культурай пачаў захопліваць. Мне патрэбна напасці на яго як мага хутчэй. Гэта жесть. Я не 100% упэўнены, што гэты канкрэтны час будзе, але пакуль я, ну, на 80% упэўнены ў гэтым, так што, ў прынцыпе, можна разлічваць. Так, няхай яны прапусцяць. Гэта няхай больш пашкоджанняў. І... Давайте вось так яшчэ. Катапульты няхай пойдуць на поўдзень. Далей працягваем там збірацца. Самураі. Тут 4 самураі сабралося. У мяне, ў прынцыпе, хопіць арміі зараз напасці адразу ў 2 напрамкі, то бок і на поўдзень, і на поўнач. І можа быць гэта нават нармальна. Ну, ладно, не, часова не будзем нападаць. Так. Пакуль пачакаем, просто хаця бы каб катапульты сабраліся. Катапульты даволі павольныя, не гледзячы на дарогі. 5000 мінімум.
Шмат, мне падаецца. Ведаеш, мне не хацелася б абмяжоўваць. Мне чым не падабаецца 5000, тым, што гэта... Скажем так, я жадаў бы, каб кропка ўваходу была як мага нізкай, але пры гэтым дастатковай, каб чалавек такі: о, я збіраюся ў гэта ўкінуцца. Ну, тыпу, вось такая нейкая псіхалагічная мяжа, якая я не ведаю, дзе яна знаходзіцца насамрэч. Вось. Так, давайте на Колізей пабудуем. Колізей даюць культуры. Ну як, настрой за культуру. Давайте паўсюль. Няхай гэта будзе паляпшэнне, таму што хутка у нас гарады ўжо разрастуцца да большых памераў. І хацелася б, каб у іх было... О, вось. Тут хаця б тэрытарыяльна атрымалася. Так, усё, а самураі? Усе самураі, што ёсць, вось тут. Пераходзіць дарогу. Дарогу, гэта самы мост. А чаму вы ўсе не абіраецеся? Так. Добра. І мы пераходзім мяжу, правильно? Абвяшчаем вайну, і нашай арміі адразу забіраем Штутгарт. Там усяго один юніт. Ім не будзе зручна ваяваць праз акіян, і таму нахрен яны ідуць. Так, мінус один самурай. А гэта доўгія лукі. Таму, у прынцыпе, нічога дзіўнага. Ёсць. Захоплена. Штутгарт у нас. А я яго разбурыў аўтаматычна. Не вельмі зразумеў чаму, але ладно. Тыпу, ён настолькі слабы быў горад. Ладно. У прынцыпе, культура пачала развівацца ў гэтых гарадах, і я думаю, што хутка гэтая тэрыторыя будзе поўнасцю мая. У іх проста не будзе магчымасці яе заняць за мяне. Так, накіроўваемся на поўдзень. У ідэале з немцамі гэтае самае адразу дамовіцца, тыпу, да свідос, мы паваявалі. Мне не патрэбна, мне насамрэч вайна гэта не вельмі патрэбна была, просто не стаўце гарады літаральна у мяне вось. Тут жа няма нават месцаў, яго горад будзе фігня, але маю тэрыторыю ён будзе ціснуць, і гэта будзе напружваць бясконца. Вось. Так, добра. Я вось думаю, у цябе серада з цывілізацыяй 4 у спісе яна ёсць, нейкае лоббі. Не, глядзі. На цывілізацыю 4 вельмі актыўна яе прасоўвалі, так? Вельмі актыўна. І, ну, я гэта заўважыў, я таксама... Тут хутчэй, што заўважна, скажем так, прасоўваецца цывілізацыя 4, і Oxygen Included у мяне даволі часта былі стрымы. Вось. І таму я думаю, што гэта не той, каб лобі, так? А тое, што гульні актыўна прасоўваюцца і рэгулярна. Вось, і таму я, ну, ладжу па тыпу, як бы цэлы набор стрымаў, каб можна было прайсці як мага больш. Вось, таму што я бачу, што падабаецца, значыць, ну, можа, мне варта гэта трохі падтрымаць гэта. Вось, само галасаванне з самага пачатку, яно было тым, каб мы, як бы, ну, што я буду толькі сваё гуляць, так? Мне шмат чаго цікава, мне вельмі шмат чаго цікава, і таму мне вельмі проста пагуляць у тое, што і вам цікава будзе, і мне цікава. Вось, але мне ў пэўны момант можа быць штосьці цікавей за іншае, таму я, у прынцыпе, не праходжу некаторыя гульні, таму што вось зараз мне ўсё гэта цікава, але я прайду, вось, напрыклад, там, не ведаю, персону трэцюю. Вось. Такая вось штука. І таму, каб знайсці вось гэты баланс паміж тым, што у гэты пэўны момант цікава мне і што можа быць цікава вам, які слухайце, гэты файны горад атрымаецца. Не, я яго вельмі добра паставіў гэты. Вось з культурай зараз яна яшчэ займе вось гэтую, што там, кукурузу, вось, і будзе файненька, ён вельмі хутка, ён ужо абганяе сваіх суседзяў і будзе яшчэ лепей нават. Вось такая справа. І таму, каб знайсці баланс паміж усяго гэтага, была ідэя якраз такі даць вам магчымасць неяк, каб я ведаў, што вам цікава, і каб я гарантавана, вось мы будзем гуляць у гэта. І такім чынам я мог адсочваць, такім чынам я магу адсочваць, што вы жадаеце бачыць. Ось. І мы можам разам, як бы, добра пабавіць час яшчэ больш эфектыўна, скажем так, каб усім было ўсё цікавенька. Так, у нас есть вялікі чалавек, яго можна запіхнуць у нашу былую сталіцу Кіота, альбо ў бегучую у Осаку. Ён дае нам 5 залатых і 2 малаточка. І я думаю, дарэчы, яго бахнуць... Што у нас у Осаке?
У Осакі у нас 18 малаточкаў, у Кіото у нас 26 малаточкаў. Давайте, з таго, што гэта фіксаваная колькасць, я адпраўлю яго ў Осаку. Няхай ён у Осакі потым падпачывае і стане там спецыялістам пашырыць яе. Так, у нас ёсць 3 катапульты, у нас ёсць, у прынцыпе, набор арміі. Зверху зараз у нас з поўначы прыйдзе наша армія. Адзінае, файна было бы... Так, давайте лячэнне на гэтым жа юніце. І вы ідзеце проста уніз. Зараз можна, у прынцыпе... Ці можна дамовіцца з Бісмаркам, каб на перамір'е, бо нахрен нам ваяваць-то? Яно нам з самага пачатку не патрэбна было. Вось. Рэальная пагроза для мяне гэта Англія. Гэта Бісмарк мне не той, каб канкурэнт. Так, Бісмарк. Пачакайце, гэта быў Фрэдэрік. Я думаў, гэта Бісмарк быў. Ладно. Ага, ён нават не жадае са мной размаўляць. Ну, не атрымалася у нас трошки. Праблема яшчэ, у мяне няма ваеннай моцы на вадзе. Гэта трошки праблемка. Вось. Не ведаю нават, што з гэтым рабіць. Вітаю, сержант Пеппер. Так, трэба больш смачна сывы. Галасуйце. Калі мы скончым за Японію, то я зноў вызвалю сераду. Можа быць, было бы добра зрабіць некалькі стрымаў па Oxygen Not Included, але я адстаю вельмі па свайму плану таго, што я жадаў гуляць. Я зараз толькі гуляю ў The Alters, які выйшаў там месяца паўтары назад. І у мяне ў планах яшчэ Death Stranding. Таму я думаю, хаця бы некалькі тыдняў я ўсё яшчэ буду The Alters'аў прасоўваць. Вось, і там ужо паглядзім. Ну, то буду арыентавацца. Вось, калі вы будете далей актыўна галасаваць за цывілізацыю, то у нас будзе больш стрымаў па цывілізацыі. Буду ладзіць такую штуку па праходжанню за... Я так-то планаваў толькі адну цывілізацыю прайсці, але за перса у нас вынеслі літаральна вельмі хутенька, таму няхай ўжо будзе Японія. Вось, хоць за яе пройдем. Это не так доўга. Так, сталіца. Тут у нас увогуле няма чаго рабіць, так? Давайте грошы, пакуль яна будзе зарабляць. Я просто не жадаю пашыраць армію настолькі моцна, таму што армія... Ну, хутка у нас будуць гільдыі, хутка у нас будзе яшчэ гарады на золата, гэтаксама армія і так ужо пашырана вельмі моцна. Так, тут у нас будзе Калізей. Я вельмі здзіўлены, што Эда так павольна развіваецца. Ага, ну, недахоп ежы трохі. Ну, то бок няма такога, што каб мы атрымлівалі шмат ежы. Таму і расце так павольна. Ну, я нічога з гэтым не зраблю, ён і так ужо расце, як толькі як мага хутчэй. Варкшопы, цудоўна. Вось, не варкшопы гэта, выбачаюся. Гросары, карацей, яны крамы яшчэ могуць будаваць, і гэта добра, гэта ў нас яшчэ для нашага рэзерва грошай гэта будзе цудоўненька. І потым адразу будзе банкаўская справа. Адчыненыя межы, не. Так, потопілі варвараў. Працоўная лодка ў мяне, я не ведаю, ёсць у мяне ці не? Каб зноў атрымаць сабе рэсурс. Так, тут таксама гэтую краму. Тут можна і храм пабудаваць, але замест гэтага мы... Гэты горад зараз атрымлівае мінус 5 грошай. Гэта не вельмі добра. Можна было бы краму, канешне, вось рынок хаця бы зладзіць. Так, ну, горад будзе даволі хутка будавацца, таму давайте рынок. Няхай рынок будзе адразу. Я пастаўлю яму, выстаўлю просто чаргу. Рынок, вось гэтую краму, адразу суды, яны даволі хутка будуюцца. І далей ужо пытанне, мне патрэбна культура альбо калізей. Настрой, таму што настрой мне патрэбна. Давайте калізей, ну яны абодва в прынцыпе даюць. Давайте і тое няхай будзе. Потым ужо вырашу. Так, гэты лячыся, пакуль стаіш. Працоўнай лодкі, мне так разумею, няма, так? Не, няма. Я дакладна на дробе закидывала по 500 дайсу, Dungeons of Hitterberg и Plucky Squire. Можно их перекинуть на штости, бо першую я и так набыла, а другую ты показывал. Dungeons of Hinterberg.
Можно закинуть по твоему жаданию. Я бы не спяшаўся. Ну, давайте, калі жадаеш, можем закинуть зараз. Просто абірай на што, по твоему меркаванню. Так, гэты у нас палечыцца, там лячыцца няма чаго увогуле. Тут паляпшэнні скончыліся ў гэтым месцы, так? Мэта вайны, скажем так, для чаго развязваецца зараз вайна? Па-першае, у мяне гэта адзіны мой момант, самы асноўны момант, калі я магу гэта рабіць. І японцы агрэсіўныя. Гэта, скажем так, фішка Японіі. Мы агрэсіўныя і моцныя. Вось. Самы наш пік моцы, гэта вось з асабістымі юнітамі, самурая вельмі моцны юніт. Плюс яшчэ, Англія дакладна у нас канкурэнт на кантыненце, і мы адстаем ад яе амаль у 2 разы па пунктах, і гэта відавочна. То бок, калі я нічога не зраблю, яны мяне захопяць. Яны ўжо рабілі спробу такую, і гэтая спроба просто наступіць пазней. Мне трэба як мага хутчэй разыграць так, каб аслабіць Англію. Вось. Пры гэтым атрымаць сабе гарады. Мне патрэбны гарады, мае гарады толькі некалькі моцных, і астатнія, ну вось, я скажу нават 2 гарады моцныя, вось гэта Осака і Кіота, вось яны самыя асноўныя. Токіо патэнцыйна моцная, але яна таксама канкурыруе тут за тэрыторыю трохі. Плюс яшчэ, ну, вось гэты горад вельмі моцненькі будзе, то бок таксама файна. У Англіі ўсё лепей трохі. Ну, вось у яе літаральна які горад я не бачыў, яны, у прынцыпе, у сярэднім яны лепей за мае. Вось. І па навуке я адстаю. Вось такая вось, праблема мая. Так што гэта прэвентыўная, скажем так, атака. Ну, не прэвентыўная, а я ведаю, што гэта адбудзецца, і ў мяне няма ніякіх шансаў. Вось. Бяром падрыхтовым армію. Мэта якая? Узяць гарады, у першую чаргу Йорк, па магчымасці ўзяць Кэнтэрбуры, і потым ужо зусім апцыянальна Ньюкасл. Гэта 3 мае цэлі. Варвік застанецца там, дзе ён ёсць. Яго браць не вельмі зручна. Ён не благі горад так-то. Я бачу, што ён тут хутка развіваецца. Дарэчы, не разумею, чаму ён так хутка развіваецца. Але, скажем так, асноўнае месца для манёўра будзе вось тут. То бок, калі будуць напады ад Англіі, яны будуць адбывацца праз гэта хутчэй, чым вось тут. Так, на DMC5 усё адправіць. Добра, зараз адправлю. Зараз хутенька будзе. На DMC5. Інтерберг у нас. Devil May Cry 5. Я спадзяюся, што я правильно Devil May Cry 5 увёў, так же самое, як у спісе. Ну так, ёсць. Добра, і Plucky Squire. Plucky Squire даволі файненькая. Гэта самае, не нейкі там по тыпу супер блокбастер, але файненькая прыемная гульня за маленькага рыцара, і вы можете скакаць у рэальны сусвет. Вы по тыпу гуляеце з дзіцячай кнігай, з малюнкамі, і вы можете выходзіць у рэальны сусвет з кнігі, падарожнічаць па сталу, на якім ляжыць гэтая кніга, і потым трапляць зноў яе, вельмі цікавая. Ну, яна клёвая фантазія, мне падабаецца, такая расслабляючая. Вось, гэта ёсць, зараз спісам абнаўлю таксама, каб вы бачылі. Ёсць. Йорк — гэта горад месца, для якога мы сабе хацелі. Так, ну, ён удалы вельмі горад. Я хацеў яго тут паставіць, і ён рэальна вельмі хутка развіваецца. Гэта вельмі файны горад. Вось. Так, добра. У мяне ёсць. Бяром, падрыхтоўваем сабе самураю яшчэ, вось гэтых. Я возьму сабе у абаронах гарадоў, я пакінуў, мне падаецца, толькі дальнабойных юнітаў, вось гэтых лучнікаў розных і іншыя, арбалетчыкаў. Вось, я думаю, іх хопіць. Катапульты. У гэтым горадзе, яго я, в прынцыпе, самураю сабраў, ён толькі добра будзе бараніцца. Можа, варта было бы, дарэчы, вось гэтых адразу у самураю перавесці, але, зноў жа, грошай, якіх у мяне не той, каб шмат. Банкаўская справа да наступнай будзе, і я думаю, гэта выправіць сітуацыю. Было бы файна спыніць вайну з Фрэдэрікам. Добра, ён пагадзіўся. Бо мне не хапала, каб Фрэдэрік знайшоў удалы момант для нападу зараз.
Йорк это собачка такі. А, блін, дакладна. Мені просто хацелася собачку. Англія прапануе абмен золотам на спецыі. Вось, дарэчы, наконт золота. Давайте. Так, што ў гэтым горадзе? Тут можна пачакаць літаральна один ход, і потым мы банк пабудуем. Так. У гэтым горадзе мы... Добра, ён зараз пайшоў вельмі хутка расці. Цудоўна. Кузніца ў яго таксама ёсць. Мы можам неяк палепшыць стан яго наперад. Вельмі хутка у нас мы упрэмся ў задавальненне горада і ў здароўе горада. Давайте, можа, акведукі і вось... Альбо грошы. Давайте грошы. У першую чаргу, вось гэтыя два. Потым акведук, а там паглядзім. Выбачаюся. Блин, праблема, я ненавіжу захоп усяго экрана. Я люта ненавіджу захоп усяго экрана. Я спрабую яго пазбягаць як мага больш. І гэта самае, мне прыходзіцца танцаваць з ім бясконца просто. Это вельмі раздражняе, я не люблю я гэта. Вось, а цывілізацыя 4 па-іншаму мяне нармальней захопліваецца. Просто не бачыць гульню і чорны экран. Вось. Як мінімум апошнія разы. Дарэчы, апошнія разы там былі абнаўленні нейкія. Можа быць, давайте зараз паспрабуем захапіць гэтую самую цывілізацыю 4. Гэта зараз спроба. Просто паспрабуем, можа захопіцца ў гэты раз. Пасля абнаўленняў. Дам пачакаць. Каб вы разумелі, каб паглядзець, ці захопліваецца, я гляджу літаральна з вамі на... Калі вось, яно адпраўляецца на Twitch, трапляе да мяне ўжо. Прагляд. Не халеры нема захопу. Вось такая праблема, карацей. Тое, з чым прыходзіцца біць дзела, справу. Ось. Захоп фейлд. We got them next time, так што ўсё в порядку. Добра. Армія, блін, я не ведаю. Калі я не ведаю, ведаеце, з таго, што я не шмат гуляў, я не ведаю мяжы моцы сваёй, так? Я не ведаю, гэта нармальная армія ці не. Тыпу... Можа быць, яна маленькая. Я дагэтуль вельмі недаацэньваў свой памер арміі. Я пераацэньваў свой памер арміі. Я думаў, што гэтага дастаткова, гэтага было ні халер недастаткова. Вось. І таму зараз гэта падаецца, можа быць, гэтага дастаткова. Я не ведаю. Так, палячыцца. Там один юніт нейкі яшчэ не палячыўся. Вы ўсе пакуль просто прапусцім ход адзін. Банкі гатовыя. Прапануецца... Што мы можам тут, дарэчы? Паляпшэнні хутчэй будуюцца. Меркантилізм. Адзін дадатковы спецыяліст у горадзе. Нельга гэта сама гандляваць з іншымі краінамі. Не, гэта я не буду, пакуль не трэба. Было бы няблага вось гэта перайсці. Будаўніцтва хутчэй адбываецца на 50%. Я не помню, падчас рэвалюцыі нармальна вайну сваю праводзіць, пачынаць. То бок рэвалюцыя пачалася, і ты такі, ой, зараз напад будзе. Так, перасоўванне па тэрыторыі хутчэй. Давайте. Гэта вельмі важная ваенная штука. Падарожнічаць хутка для вайны, гэта абавязкова. Так, банк будуецца. Зараз мы выправім яшчэ грашовую сітуацыю нашу. Так, усё, мы, ў прынцыпе, гатовыя. Правильно же? Анархія яшчэ. Давайте один ход пачакаем анархія. Ёсць. Один ход анархії скончыўся, і вось зараз мы праводзім атаку. Ага. Пераходзім мяжу. Абвясціць вайну. Так, шанец адысці, добра. Усе яшчэ заставайся тут. Просто мне няма чого з тобой рабіць. А вот зараз я не упэўнены, колькі ў яго арміі там.
Менш, чым у мяне. Так, гэта юніт. А чаму... Блін, чаму вы разам не ўсе не рухаецеся? Ладно, так, ёсць. Ён раптоўна адвёў войскі з Йорка. Можа быць, усё ж такі ў мяне настолькі вялікая армія, што яна выглядае пагражальна, я не ведаю. Блин, нешта не ўсе выдзяляюцца кожны раз. Ну, не ведаю, нешта ў 1917 годзе гэта была не вельмі ідэя. Ну, так. Але мне падаецца, у 17 годзе гэта была рэвалюцыя падчас вайны, альбо як вынік вайны, не? То бок не па тыпу пачаць... Я не памятаю, дарэчы, там парадак падзей не вельмі памятаю дакладна. Так, вось, бомбардыраваць горад. Оп. Пашкодзілі. Добра. А астатнія, гэты самыя, самураі, нападайце, карацей. Паехалі. Далей, працягваем. Так, юніт вынеслі адзін. То бок, атрымліваецца, я разменьваю юніт... 2 юніта на 1 юніт. Ось так ось выглядае прыкладна для мяне зараз. Ну, тыпу, о, я сабраў шмат самураяў. Не, на халеру, гэта не шмат самураяў. Гэта значыць, што самураі ледзь... Вось, па тыпу, адзін лучнік зараз раскідае ўсіх самураяў. Амаль. Вось. І ў выніку у мяне была вялікая армія, а да вялікай арміі ні халеры не засталося. Так. Усталяваць новае... Можна спаліць горад, можна захапіць сабе. Усталяваць новае кіраўніцтва. Так. Гэты юніт. Мне патрэбна будзе неяк размеркаваць. Так, вы сам адпраўляйцеся сюды. Мне спатрэбіцца там некалькі самураяў для абароны. Вось. А вы ўсе ўтраіх давайце дапамагаць, вы будзеце дапамагаць захопліваць яшчэ адзін горад. Так, тут атрымліваецца атака на гэты горад, на Токіо. Добра. Гэта насамрэч добра, насамрэч добра. Ён будзе паўставаць гэты горад яшчэ 8 хадоў. Мне патрэбна будаваць больш арміі. Гэтай арміі не хопіць для таго, што я збіраюся зрабіць. Ну нічога, у працэсе зараз пабудуем. Вось ён атаку праводзіць. Але я, па ідэі, павінен адбіцца. Калі я правільна разумею, размену, што калі яны атакуюць горад... Чаму горад, абараняючыся, праігрывае зараз? Я вось гэтай халеры не зразумеў. Ну, в прынцыпе, супраць лучнікаў. Таму гэта спрацавала ў яго, правільна? Так, рыцары амаль не скончыліся ў яго. Так, добра. Гэтыя хлопцы ўсе толпою ідзем і праводзім асаду горада іншага. Гэта самурай, няхай у горадзе стаіць, будзе лячыцца. Ты... Няхай будзе лячэнне даваць усім. І я ў абарону да лячэння поўнага. О, дарэчы, там ёсць мечнік, якога можна да самурая падняць адразу. Давайте гэта зробім. У мяне грошай зараз хапае. Дарэчы, наконт грошай. Гэта значыць, што і тут павінна хапіць. Так, ты... Оп. І раптоўна у нас ёсць яшчэ самурай вось тут. Для абароны. Нормально, нормально, мне падабаецца. Мы захапілі горад, атрымалі шмат грошай і зараз, у прынцыпе, набяромся ўсяго. І вось ён атаку праводзіць. Калі ён будзе атакаваць мяне... О, ну, мне падабаецца, добра. Я адбіваюся эфектыўней, чым ён на мяне атакуе. Ёсць. І вось ён адышоў. У выніку ён як бы атакаваў, і ні халеры ў яго не атрымалася. Самураю можна у лучнікаў перарабіць, але ж самурай мацней. Не, я не буду. Гэтых лучнікаў. Все зразумеў. Што яны робяць? Абарона горада мацней і абарона на холмах. Давайте. Няхай будзе. Так, гэтыя самураі застаюцца ў горадзе гэтым. Няхай. Добра. Вы працягваеце рухацца сюды, да Кентербері. І будзем асаджаць проста Кентербері. Я ж магу засядзецца проста і чакаць, пакуль яны будуць там мне атакаваць мяне. Правильно? Ну, по тыпу, я ж магу проста катапультамі закидывать іх, пакуль не пасінею.
Вось, атака. Можа быць некалькі хадоў, рэальна, можа быць гэта самая файная ідэя. Ты, калі ласка, у абароне стой, пакуль не палечышся, там у нас пабіты самурай ёсць адзін. Йорк яшчэ 4 хады так будзе. Я толькі аднаго не разумею. Я не бачу пашкоджанняў, то бок я атаку тыпу правёў катапультамі. А я не бачу на іх пашкоджанняў, быццам бы іх моц поўная. Так, вы пакуль у абароне стойце. Вось, атака з яго боку наадварот адбываецца. Гранадзіры мацней за самураяў. Ну, в прынцыпе, лагічна. І рыцары зараз мяне раскідаюць, так? Так, ён мяне зараз колькасцю возьме просто. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Так, закрыты палац. Так, што ён дае? Менш каштуюць гарады, бліжэйшыя гарады менш каштуюць. Ну, па тыпу падтрымкі. Можа быць яго пабудаваць? Давайте. Культуры дае іншага. Сэканомлю грошай. Так, у гэтым горадзе. Насамрэч мне патрэбна самурая, як аказалася. Давайте самурая будаваць. Не хапае. Гэта ўсё ж такі не хапае. Таго, што я жадаў. Так, і калі такая справа, мне патрэбна прывесці падмацаванне, бо інакш мне вынесуць маіх юнітаў там. Ён не паспее. Слухайце, мне патрэбна тады іх адвадзіць? Так, мне патрэбна іх адвадзіць, інакш яны памруць усе. У яго моц яго арміі мацней за маю, ён будзе проста выносіць мяне. Адводзім у войскі. І вы, самураі, таксама адыходзьце. Мне патрэбна будаваць самураю проста паўсюль зараз. Вось, інжынеринг ёсць. Такім чынам я хутчэй буду дабірацца па дарогах. Перасоўванне падвысіцца. Гэта добра. Далей. Што у нас важна? Навука. У нас навука, насамрэч, у задніцы. Трэба разганяцца і наганяць астатніх. Таму што ў яго ўжо грэнадзіры. У мяне пакуль не. Нават і не блізка. Так, тут замак, які падушае абарону, але я возьму самураяў зараз. Вы на холме нормально обороняетеся. Так. Ты. Супраць ближняга боя. Лячыся. Ты просто лячыся. Катапульты чакайце. Потым я з вами разбяруся ўсімі. Гэту моц падвысім і лечымся. Паляпшэнне медык хілі суседніх юнітаў. Я разумею, просто што пакуль у мяне ваеннай моцы не хапае. Ну, то бок, лячэнне добра, файна. Просто у мяне юнітаў забіваюць адразу пры атаке. І для мяне важнее зараз моц, чым лячэнне. Таму што рэдка ў мяне бывае такое, што юніт выжывае ўвогуле пасля атакі чагосьці. Калі выжывае, то гэта ўжо перамога і можна ёсць час палячыцца. Я раней думаў, што гэта самае моцнае паляпшэнне, але потым я перадумаў. Ну, мне канкрэтна ў пэўны момант, калі ў мяне няма арміі, мне патрэбна больш арміі. Размены які атрымліваецца. Кожны раз, калі я атакую горад альбо юніт, мне патрэбна 2 юніта, каб забіць адзін яго юніт пры атаке. А тады мне патрэбна ў 2 разы, просто па простой матэматыцы, мне патрэбна ў 2 разы больш юнітаў. Ну, як бы, плюс-мінус, там менш насамрэч патрэбна. Вось. Лячэнне ўжо проста для працягласці бойкі, каб я мог некалькі хваляў такіх адсылаць. Так, тут у нас гэты горад. Малатошкаў ён мала робіць. Давайте яму паставім гэтую самую кузню. Хоць ён і робіць... А чаму ён мала малатошкаў робіць? Таму што ён дурны нейкі. А чаму, Нара, 8 у цябе ўсяго? Чаму ты не здабываеш нічога? Чаму у цябе такая фігня? Вось, калі ласка, вось у цябе малатошкі. Вы галадаць там будзеце, але малатошкі затое будуць. Кузня хутчэй пабудуецца. Ну, і потым ужо разбяромся. Блин, он ожидая просто павялічыць горад, а гораду быццам паляпшэння не хапае. Тэрыторыя павінна вырасці. Зноў, ён паставіў яшчэ адзін горад? Немцы, вы ачмурелі там? Да ё-моё, ён Дюссельдорф там паставіў. Зараз я не гатовы змагацца за гэтую тэрыторыю, у мяне няма вольных юнітаў.
Так, гэты горад, у яго скончылася яго тут вайна унутры горада, і у яго не вельмі не хапае тэрыторыі, таму што культурна ён адстае. Але пакрыху ён павінен выцягнуць раней ці пазней. Давайце сцены у першую чаргу. Гэта будзе ваенны горад. Нам трэба, каб ён быў абаронены добра. Баракі наступным. І калі будзе гатова, мы замак пабудуем. Спачатку абарона горада, а потым астатняе. Так, тут ёсць самураі. Самураю адпраўляем. Так, сланы, вы там ачмурэлі? Ну, ходзьце сюды. Блин. Ён атакуе мой город зараз. Рыцари адбіліся. Вы ачмурэлі? Ён просто жадае, каб мы далі яму грошы. Не, нахрен ідзе. Самураі. Перамога 63%. Ага, не вельмі круто. Не настолькі круто, як я думаў. Так, вось гэтыя хлопцы. Давайте іх усіх адправім у горад. Вы у обороне стоите. Вы... Ну, идите просто. Нормально. Так. Гренадиры вынесли самурая. О, як же дрэнна. Зараз мои катапульты вынесут, так? Не, катапульты поспели. Катапульты стали у город. Нормально. Нормально. Так, вы... Ось так. Отправляем больше самураяў у город. Там паляпшэнне разносіць, але з гэтым разберемся трохі пазней. Так, тут таксама паляпшэнне разносіць. Ён ачмурэў. Так, лучники, ось так. Так, і арбалетчика яшчэ з сабой возьмем. Калі не атрымаецца. Напад праз раку не вельмі разумная ідэя. Так, я самураяў згублю. Але і ад рыцараў зараз пазбавімся. Ёсць. Нормально. Город оборонены. Доном. Вы у обороне стоите. Вы... Просто моц. І цябе у самураю перавядзем. Цудоўна. Гэтыя абараняюцца ад напада. Тут, дарэчы, ўжо нармальная армія скапілася такая. Давайте ўсіх іх збяром і адаб'емся ад тых, хто каля маёй мяжы стаіць. Блин, як ён... Што, у мяне катапульты на яго напалі? А навошта катапульты на яго нападаюць? Як гэта гульня працуе? Давайте просто самураямі нападаць тады. Добра. Добра, самураі выбіваюць яго пакрыху. Добра, і слоноў яго вынесем. Мне падаецца нармальна яшчэ тут з гэтым горадам атрымаецца. Так, тут хаця бы ідзе размен не юніт на юніт, а тыпу мае юніты, мой адзін юніт забівае адзін яго юніт. Гэта добра. Аўтаматычна атака стэкам гэта дупа. Ну блин, вось я заўважыў. Усё, адбіліся насамрэч. Так, яго армія вось гэта якая прыйшла, яна пераможана. Мы захапілі Йорк. Гэта, як мінімум, гэта была мінімальная мэта вайны. То бок, мы, ў прынцыпе, выканалі тое, што жадаем. Калі атрымаецца, было бы добра забраць Кентербері. Гэта было... Таксама яго дастаткова апусціць па эмоцыі. Вось, гэта таксама вельмі неблагі горад. Яшчэ было бы няблага ўсё гэтае золата адабраць у яго, але там ужо неяк, як пашчасціць, карацей. Так. Ну, в прынцыпе, па арміі. Тут гіганцкая ў яго армія, просто гіганцкая нейкая. Тут плюс-мінус сур'ёзная. Ён можа прывесці свае войскі і накідаць мне пры жаданні. Мне, як мінімум, патрэбна набрацца яшчэ самураяў, каб яшчэ ваяваць. І пажадана яшчэ катапульт. Катапульты добрыя для асады горада. Жаль, я іх толькі зараз атрымаў. Так, вы лячыцца.
і вылечыцца. Ваш атрад назад. Лячэнне на хаду для агрэсіўнай маёй кампаніі пойдзе. Там я ўжо ўзяў баявое паляпшэнне, так што можна зараз переключыцца на лячэнне. Пан асобна абірай юніты і давай ім загады ці спаць для катапультаў, ці абараняцца для лучнікаў і рукапашных. Ну, прыйдзецца. Я думаю, што яна плюс-мінус, ну, разумная, ну, і гэтая сістэма. Типу, абірае мой найлепшы юніт. Просто яно неяк рандомна. Типу, ты нападаеш на стэк ворагаў, і ён час ад часу, калі я такую самых моцных яго юнітаў, а ён час ад часу, калі нападае, ён абірае самых падыходзячых для яго атакі юнітаў. Я не вельмі зразумеў, як гэта працуе. Це вельмі дзіўна для мяне. Так, паўсюль абарону. У Осаке гатовыя наш яшчэ ваяр гэтая. Юніты ближнего бою. Давайте ось супраць іх. І яшчэ звычайная просто атака. Давайте. Атрымаецца мне просто ў полі перамагчы слоноў? Альбо не атрымаецца? Не атрымалася. Я спрабаваў. Это была просто прадзёбаны новы побудаваны юніт, просто прадзёбан быў зараз. Але ён быў палепшаны. То бок, у яго слоны, якія маюць адно паляпшэнне. Моц у яго такая ж, як у самураю. Пры маёй атакі я не ведаю, як гэта працуе. Ну, типу, там бонусы распісаныя, але неяк яны не ўпэўніваюць мяне, таму што бонус, у мяне верагоднасць перамогі была 70% зараз. Нешта яна не 70% не халерых была. Так. Гэты горад даволі добра абаронены? Не, давайте няхай у абароне стаіць пакуль. О, у яго каравеллы і галеоны пайшлі. Не, давайте мою эту галеру адвядзем. Так. Дадатковае лячэнне. Не, давайте военную моц яму зараз. Ось так. І няхай стаять лечыцца. Ты у абароне пакуль пастой. Можна частку вайрову з Кіота адправіць на падтрымку. Баюся ўжо, мне траўмавалі дастаткова гэтай халерай, калі ты адправіш свае войскі, у тебе твой жа горад і захапілі раптоўна. Ось гэта мне не падабаецца. Так, давайте катапульты яшчэ набудуем. Было бы добра ўжо ў пушкі нейкія ўйсці, але, ну, мне да іх далёка яшчэ. Адукацыю я зараз бахну, і тады ў мяне хоць будзе чым... О, дарэчы, наконт адукацыі. З будаўніцтвам усіх гэтых банкаў я ў выніку нарэшце выйшоў плюс па грошах, даволі сур'ёзны. Зараз мы па навуцы паляцім. Так, тут у нас ёсць... Давайте слона гэтага паспрабуем дабіць ужо аднаго. Толькі не кажыце мне, што зараз і гэты юніт памрэ. Слава тебе, господи. Я ўжо напужаўся. Трэба было паляпшэнне яму спачатку ўзяць, але я протупіў. Так, вы пакуль... В прынцыпе, проста ўсіх гэтых самураяў прыйдзецца сабраць з гэтага горада. Я не жадаю горада без абароны пакідаць. У ім, дарэчы, у горадзе гатовыя сцены. Зараз будуюцца баракі, і потым будзе замак. Ось, у Йорке. Ці варта мне ў абарону становіцца зараз? Ці пайсці атакаваць? Тут юнітаў трошки менш, чым у мяне. Там усяго 4 юніта ўнутры горада. Можа быць, мне варта падысці пад сцены? Так, Кіота, што ў нас? У Кіота, насамрэч, арміі няма. Ну, там падаецца, што шмат, насамрэч, там працоўныя і пасяленец. Вось, там, насамрэч, 4 юніта, я ад Кіота нічога не прывяду. Вось адсюль, ад Эда. Не, тут таксама. Тут дальнабойныя юніты, якія як бы неблагія. Але я лепей іх на абароне гарадоў пакінуў. Ладно. Так. У гэтым горадзе я яшчэ трошки дадам катапульт сабе ў армію. Мне спадабалася. Для атакі гарадоў самае тое. У гэтым горадзе замак абароны таксама паляпшаем. І нормально. І сюды таксама. Яны хутка замкі пабудуюцца, яны не вельмі доўга. Там 1-2 хады. О, тут бы працоўную лодку бы паставіць. Рыбу здабываць.
А 2500 отправляется на 4-ю цивилизацию. Дякую велике. Стример знову неправильно гуляє. Ну, я тільки умею, я во усьо неправильно гуляю. Я умею тільки так гулять. Это по-іншому не працює. Так. Что з гэтым городом не так? Ён у стагнацыі, у яго не хапае малаточкаў. Ну, в принципе, так. У гэты город моцны толькі сваімі колькасцю жыхароў, вось і ўсё. І яны могуць забываць толькі яшчэ больш ежы. Ці ёсць шансы ў гэтага горада увогуле на файныя малаточкі? Можна прыярытэты неяк гораду выставіць, а? Ну, тыпу, сканцэнтруйся на вырабе малаточкаў, там, не ведаю. Во. Не. Не ведаю. Сканцэнтруйся на вырабе гэтага самага малаточкаў. Толькі я неяк не перастаўляю ўсё. Молоточки, калі ласка. Мне в гэтым горадзе молотковы 3 молоткі гэта жарт просто. Я так разумею, што яшчэ з-за таго, што ён горад тут пабудаваў, я не маю сабе ўдалых клетак. Мне было бы добра захапіць назад, адбіць Дюссельдорф і знішчыць яшчэ адзін яго горад, таму што ён здзяўбаў ставіць гарады вось тут. Блакуе мне цэлы горад. Так, вы там усё яшчэ лечыцеся? Давайте, няхай паляпшэнне. Добра. Катапульты ёсць? Ёсць. Яшчэ катапульты. І тут-то у нас атрымліваецца... А, ты яшчэ не поўнасцю палечаны? Ладно. Так. Я ўжо ў мінус па грошах лячу. Давайте вось так зробім. Трохі збалансаванне будзе. У нашай осакі... Яшчэ самураю? Не. Просто самураю, так, па грошах. Хоць і хацелася, мне вельмі спадабалася быць на высокай навуцы, але гэта самае. Патрэбна самураям для вайны. У прынцыпе, армія падсабраная. Мы можам пакінуць, напрыклад, трох самураяў тут у горадзе. Чаму ты, блин, выбіраеш там абы што? Вось так. Вось так. Мы іх... Пачакайце да наступнага хода, ты у нас у абароне. Тыя, хто ў нас чакаюць, яны потым мы разам збяром могуць у гэтую моц. І зноў самураяў. Больш самураяў. І яшчэ самураяў. А, тут доўга нейкая набудуецца. Ну ладно, няхай будзе. Так, катапульты падзбяруцца, і мы можам, у прынцыпе, давайте пойдзем просто до города ўжо, а катапульты нагоняць. Я разумею, што гэта фігня, і неправільна я ўсё раблю, але я так ожидаю. Я буду прыводзіць іх збоку, дзе ў мяне бяспечна, плюс-мінус. Просто можна ўжо пачаць бамбардараваць яго зараз, не адкладаючы. Цудоўна, адукацыя з'явілася. Дзякуючы адукацыі мы зараз нам вельмі файна было бы перайсці. Грэнадзёры, як жа ён наперадзе перада мною? Глядзіце, грэнадзёры ажно тут. А я тут і не блізка нідзе. Вугаль. Блін, усё гэта мне патрэбна. Вольны рынок. Дарэчы, неблага было бы перайсці ў вольны рынок. Не адстаю, не вельмі адстаю. Для маёй ваеннай моцы было бы добра, канешне, перайсці ў нейкіх вось гранадзёраў, тых же. Гранадзёр мацней за маіх гэтых. Так, гранадзёры. Бригад. А дзе? А тут былі пушкі. Вось мне гарматы патрэбны. Вось гэта было бы файна. З іншага боку, паляпшэнне просто, каб усё вырабляла больш, гэта таксама круто. Па тыпу вось гэтая. Часткі, якія можна замяняць. Альбо абсерваторыя і просто бахнуць далей навуку, каб наганяць усіх. Давайте раптоўна ў астраномію пойдзем.
Мы там компас нават не адкрылі яшчэ, каб вы разумелі. А дзе ён увогуле? А дзе я пропусціў компас? А, не, пачакайце, гэта оптыка. Вось он компас. Оптыка у нас пропушчана. І каравелы, ну вось это ўсё мы мінус абсалютна пралецела міма нас. Мы зараз раптоўна ў астраномію пойдзем і атрымаем сабе гэты самае. Ну, галеоны, але не для галеонаў, а для абсерваторыі ўсё робіцца. Армата пасля гранадзёраў. Ну вось, як бы далёка. Ну, і мне патрэбна нармальна так, ну, як бы прыкладна па тэхналогіях тое ж самае, але я адстаю па ўсяму. Мне бы зараз развіць навуку, я буду вельмі шчаслівы. Так, вы. У гэтым горадзе універсітэт. Давай. Я спадзяюся, што тое, што я будую, гэтага будзе дастаткова. Давайте, няхай даследуе галеон. Я не ведаю, што мне з імі рабіць. Не галеон, а галера, выбачаюся, вялікая розніца. У Токіо вон пры наступнай магчымасці універсітэт будуйце. Давайте, это добрая ідэя. А, пачакайце-ка. Ну, замак яны ўжо пабудавалі, цудоўна. Тады пойдзе. Так. І збіраемся усе тут. Пачынаем асаду нашу. Вось. Я так разумею, што катапульты просто будуць кожны ход, будуць атакаваць, просто праводзіць атаку пры першай жа магчымасці. Так, тут на самурая, давайте пры асадзе горада ўвогуле трэба было супраць дальнабойных юнітаў, тому што ён часта іх ставіць для абароны. Без компаса жывем, воюем у той бок. Ну, прыкладна, поўнач і поўдзень для нас гэта прыкладна вось па напрамку сонейка мы ідзем, і мы ведаем, што на кантыненце, ў прынцыпе, прыкладна ідзеш на поўдзень і сустрэнеш англічан. Вось усё проста. І ваюем супраць іх. Так, універсітэты давайте разганяцца. Трохі больш юнітаў, якія могуць дальнабойных біць. Так. Далей працягваем нашу асаду. Просто бомбардыруем. Я не ўпэўнены, вось, дарэчы, колькі як там ідзе пашкоджанні, ім не залічваюцца, у сілы іх нешта не падае. Я просто быццам бы тут сяджу і просто назіраю за імі. Ну ладно, няхай. Пакуль асада ідзе, можна частку самураю, у прынцыпе, абарону паставіць. Яна прапануе нам пагадненне. Не. Мы адкладзем яго на некалькі хадоў. Таму што мы можам забраць Кентербері і потым ужо зладзіць. Чакайце-ка, а чаму? Я не разумею, як катапульты працуюць, альбо што? У мяне знікла магчымасць бомбардыраваць горад. Ну, кнопкі няма. Гэта што? Гэта як? Яны ж не па тыпу разрадзіліся. Як гэта працуе ўвогуле? Минус 15 уход. Я оборону города поднижаю, альбо что? Ну ладно. Неважно. Уже не важно. Я думал, я тут катапультами зараз накидаю і просто раздзяўбу, пакуль асаду праводжу. Так, а тады у яго там знаходзіцца ўсяго 3 юніта. Адзін вельмі моцны, астатніх мае самураі мацней за іх, але ў іх ёсць абарона яшчэ. І вось гэта самае непрыемнае для мяне. Давайте вось гэтых юнітаў. Вось так, я правяду яшчэ з гэтага боку, таму што мне, хутчэй за ўсё, не хопіць маіх самураяў гэтых, якія ёсць. Вось гэта трошки абсурдная сітуацыя, у меня там по тыпу армія ў 2-3 разы больш. Ну, можа быць і праўда. Не, нормально, лагічна. Вось яго. Па тыпу чэлы страляюць. А у іх які бонус? Ну, тыпу, я ж не магу зараз бонус паглядзець. Нормально. Так. Абарона тайла ад горада і здольнасць юніта. Нешта выглядае, верагоднасць перамогі 0,7%. Я нешта не разумею. Як у яго сіла можа быць 24? Там няма такіх юнітаў.
Што за халера? Гэты атрад просто ўзяў ды помер. А, ну рэдкоуты вось гэтыя 14 якія, так, па сіле. Гэта вось яны мяне раскідваюць. Гэта яго асабісты юніт. Ё-маё, я зараз зразумеў, на што я нарваўся, блін. А ці варта мне спрабаваць яго штурмаваць з такой халерай, а? Блин, ладно, ход пропустим зараз. Катерина, Расійская імперія. Яны жадаюць... Угу, ладно, добра, познаёміліся просто, упершыню. Я адразу прапаную гандляваць, давай. В принципе, не супраць. Так, больш ежы з водных тайлаў. Можам далей абстрэльваць гарады. Толькі чамусьці адна катапульта гэта можа рабіць, астатнія не могуць. Я ўсё яшчэ не разумею гэтай логікі. Самураю у самазабойнай атакі супраць мушкетаў. Банзай. Ёсць. Працягваем банзай рабіць. Арбалетчыкі супраць... А, не, жесть нейкая. Я шкадую ўжо, што я гэта зрабіў. Моц у іх не вельмі падае, ну, па выглядзе. Мне падаецца, не прабіваю. Лепш мірыцца. Ну, вось, я думаў, што я зараз, ну, падумаеш, там 3 юніта, што яны мне зробяць, так? А там, блин, чорныя мундзіры, чырвоныя мундзіры і мурдзіры, і карацей усё, мне каб зда. Жесть нейкая. Ладно тады, Англія. Дамовіліся. Яна не жадае скончваць зараз вайну. А чаму рэальна? Так. Вы можете рухацца? Не, гэта катапульта не можа рухацца, але ведаеце, што я ўсё роўна адведу войскі. Ён нападзе ўсё роўна. Так, оптыка ёсць. Гэта ў нас усё роўна адстаючая тэхналогія. Я проста не ведаю, колькі мне самураю патрэбна пакласці, каб атакаваць горад, у якім чырвоныя мундзіры ёсць. Гэта, тыпу, я адправіў туды прыкладна 3 юніты, і я забіў, ну, там ледзь-ледзь. Ён лечыцца, мне падаецца, хутчэй, чым я яго атакую. Ну, амаль прыкладна так. І я так хутка армію не буду будаваць. Мне патрэбна значна больш самураю ў адзін ход адправіць у атаку, каб забіць гэты адзін атрад. Пры гэтым астатнія атрады, яшчэ я пакуль не прабіўся скрозь мурдзіраў гэтых, і ўсё, гэта без шансаў. Ну, не. Неяк хрэнова вельмі выглядаем. Так, гэтак самураю адпраўлю на падтрымку. А выпадак, калі ён вырашыць, што добрая ідэя напасці на горад. Так, будаўніцтва па крыху. У нас эканоміка, дарэчы, у нас у файным стане, мне падабаецца. Яна расце. Адчыненыя мяжы не адчапіцеся. Я магу пабудаваць акадэмію у гэтым горадзе. Ён, дарэчы, вельмі развіты, так? І гэта будзе больш культуры і больш навукі. Навукі, што у нас па навуке? 45 у гэтым горадзе, 32 ў гэтым. Трэба палепшыць той горад, які мацней за ўсё па навуцы. Ага. Па сутнасці, наша сталіца і ёсць самы моцны горад па навуцы. Таму у яе і адпраўляем у Осаку і адпраўляем ставіць акадэмію, таму што 50% гэта добра. Оп. Ну і ўсё, вы ўсе на абарону просто становіцеся, і ўсё, я пачуваем. Елизавета, не думаеш ўсё ж таки падзяліцца мірам? Ага. Усе яшчэ не жадаем. Мне, можа, армію патрэбна набраць, каб яна пагадзілася. Так, гэты горад. Гэты горад у нас адстае. А адстае ён у нас... Зноў жа, нейкая дзіўная сітуацыя. Па тыпу, сканцэнтруйся на малаточках, калі ласка. Гэты горад вельмі можа шмат малаточкаў рабіць адразу ў вялікай колькасці. Ён не робіць, ён проста ігнаруе гэта. Давайте порт. Няхай будзе тут.
і універсітэт. Не ведаю. Навука заўсёды навука. Так, Елизавета, давай мир. Добра. Выглядае так, што яна з намі мірыцца не будзе. Мы паставім універсітэты і пачынаем новую хвалю самураяў будаваць. Просто усе гарады, хто можа, будуць будаваць самураяў. Вось, Кіото, напрыклад. Скончыў. Што ты можаш будаваць самураяў? Не ведаеш, што рабіць, будуй самураяў. Яшчэ самураяў. Расейцы ад нас жадаюць просто золота. Нахрен ідзіце. До речі, расейцы самая просунутая зараз цивілізація. Это проблема. Я злую не тых людзей. Так, тут замак для обороны. І грошы. Гэта можа быць адзіны горад, які лепей пакуль просто развіць як магу. Бо ён павольненькі там трохі. Такое ўзяць. Гранадзіры, рэдкоуты, я так думаю, што гэта... Блин, гэта... Я ўсё вельмі актуальна. Не трэба было зараз паляпшэнне для юніта бліжняга боя браць. Я зараз тупануў. Яго ж ён перайшоў у парахавую эру. Мне нічым не дапаможа гэта. Так, ёсць. Пайдуць зараз першыя універсітэты. І калі не ведаем, што будаваць, будуем самураяў. У гэтым горадзе ўсё дрэнна трошкі. Мы... Культурна ён трошкі адстае вельмі моцна. Яго трэба было бы... Ён на 93% брытанскі. Тут бы умацаваць нашу культуру. Расце ён павольна і так. Бібліятэка будзе прастран схадаў. Давайте, бібліятэка. Ёсць. І пасля гэтага храм. Ось так. Мудзіла імба. Ну, окей. Я зараз планую просто набудаваць шмат самураю і ўйсці ў абарону і прапанаваць... Буду жадаць ад іх літасці, просто каб яны мяне не забілі. Вось прыкладна, моя стратэгія, карацей, не бейце мяне, калі ласка, моцна, я жадаю просто жыць. Так. А чаму 9-е? А, гэта пры сэнсе, што ён... Друкарскі прэс. Грады, вёскі, ўсё гэта. Давайте вось сюды пойдзем. Тут у нас развіццё, ўсё будзе даваць трошкі больш розных малаточкаў, там, золата ў папярэдняй тэхналогіі. Давайте чыстую моц, можа быць. Разагнаць. І лячэнне. Бо гэта самае. Зараз гэтыя мундзіры, яны ў іншай эпосе, і мы ні халеры не зробім. Ох ты ж, ё-моё, не заўважыў, яны тут прыбеглі. Кавалерыя там ёсць. Самураі, калі ласка, бяжыце ў гэты горад. У гэтым горадзе я магу кагосьці палепшыць? Вось вас, напрыклад. А, я вас увогуле не магу палепшыць? Што за халера? А чаму так? Мне падаецца, гэты горад зараз захопіць. Доўгія лукі супраць гренадзёраў. А чаму рэальна будзе зараз? Я ж знізіў абарону гэтага горада, і гэта зараз мне горад вынесе. Ачмурэнна. Абарона горада вышэй. Станавіцеся ўсё яшчэ абараняцца. Самураяў гэтых адпраўлю сабе сюды. Няхай дапамагаюць у абароне. Так, калі ласка, тут вы скончылі з самураямі. Самураі вам патрэбна 3 хады, каб будаваць. Доўгія лукі таксама, давайте доўгіх лукаў яшчэ. Будуем папярэднюю эпоху, хрен з ім. А, дарэчы, па грошах у нас трошки улятаем уніз. Блин. У гэтым горадзе можна порт зладзіць, і тады ён дасць нам больш
Так, давайте. Няхай будзе порт. Альбо адразу будаваць яшчэ абароны. Яшчэ абароны, вось так, доўгія лукі. 2 штукі. Стойте, обороняйтесь. Стойте, обороняйтесь. Тут просто чистую моц пакуль будем разгонять, а там подумаем. Вы так само. Вельми простенько так. Одноклеточная, я бы сказал, стратегия у меня. Почекайте, так это целая стак катапульт. У яго самого пушек немає, тільки зараз зрозумів. Гармати ваші, херня, зараз ми ваші катапульти повиносимо. Саджать он приїхав мені. Не буде вам ніякої осади, обійдітеся. Ну, все, нормально розбралися. Добра, я адбіўся. Гэтыя яго чырвоныя мудзілы, яны ўсё яшчэ сядзяць у горадзе, які я хацеў бы ўзяць, але не адолею. Так. Ну, абарона горада, гэта ваша асноўная мэта, для чаго я вас увогуле будую, вы пойдзеце сюды. Потому что я ожидаю покинуть кагосьці ў горадзе, каб просто камусьці было абараняць. На атаку горада давайте самураю тачыць яшчэ. Рэдкоуты, блин, я, можа быць, просто колькасцю закідаю іх, усё ж таки. Ну, типу, камон, тут усё яшчэ... Я, можа, зараз дрэнную ідэю раблю, я зачапіўся яшчэ за мікрафон. Глядзіце. Яшчэ яны рэдкоуты, якія абаронены, узмацнёныя ў абарону. Яго там паляпшэнні, наколькі я бачу. Ось, дарэчы, было бы не... Блин, а можна неяк паглядзець, што ў горадзе адбываецца? Не. Я жадаю паглядзець конкретно юніт. Просто я бачу яго паляпшэнні, і, па-моему, гэта паляпшэнні на абарону горада. І зараз іх узяць, гэта просто нешта касмічнае, па-моему. Але тэарэтычна, калі я дастаткова кінуў гэта справу самураяў... Еліза, ты не жадаеш пасябраваць, а? Не жадаю. Добра. Працягваем падвышаць абарону гэтую. Ну, вось, справа ў гэтым. І мне падаецца, вось за гэтага я не мог ім нічога зрабіць. Але ж пры пэўнай колькасці самураю я ж усё ж таки перамагу гэта, правильно? Мне проста патрэбна сабраць вялікую колькасць самураю і кінуць іх у горад. Адзін. Так, давайте, зараз обсерватория пойдзе. Вы маяк будуеце. Так, калі ён у абарону горада, я у атаку горада перайду. Вось гэта буду паляпшаць. Каб вы... Ведаеце, што я зараз даведаўся? Я не ведаю алфавіта. Я настолькі развіты, што я не ведаю, як чытаць, блин. У прынцыпе, класічная Японія. Ну. Так, ладно. Але раз'ёй. Так. Астраномія у нас уже ёсць. Ваенныя тэхналогіі нас цікавяць у першую чаргу. Раз уж мы тут блізка, мы вось так зробім. Мы адначасовы вугаль і закрыем яшчэ першыя юніты пайдуць. Заўсёды працуе тактыка заваліць юнітамі. Ну вось, мне падаецца, гэта самы лагічны зараз будзе крок для мяне. Памарадзёрствуем? Блин, я забыўся, што гэта ўвогуле опцыя. Уся гэтая армія самураяў, давайте, усе вы ідзеце. І вы таксама. Выходзіце з горада і пачынаеце марадзёрстваваць. Зараз мае самураі знішчаць іх, зараз вы побачыце там, карацей, бачыце тут яго мельніцы гэтыя, вось гэтыя дзіўныя нейкія вельмі мельніцы. Незразумела, як яны зерне будуць перарабляць імі, але я пайду і буду знішчаць яго мельніцы. У яго вось гэтыя дзіўныя высокія дамы за сваімі самураямі. Ну што, горад?
Я ближе подобраю. Я подбираюсь еще ближе. Буду мародерствовать каля города. Ого! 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 Вы бачите, гэта мои самураи супроть артиллерии сучасной пошли. Жесть. Мне капзда. Я не ведаю. Я не тое, чтобы моцно отстал. Я вельми моцно отстал по технологиях. Давайте своими катапультами на артиллерию, короче, пойдем. У яго зараз артиллерия мацней за моих самураев. Ну, у 2 разы, по-моему, так? Жесть. Давайте самурая на артиллерию. Треба бегчы ў абарону. Дык якая абарона мяне абароніць ад гэтага? Глядзі... не, мы забілі гэтых пачвар, усё. Чат, не трэба бянтэжыцца. Я згубіў толькі один атрад самураяў на гэта. Усё ў парадку. Кідаемся. Мы зараз... Я зараз, блин, реально, я ўсіх гэтых самураяў адпраўлю на атаку гэтага горада. Так, надо нарэшце мою галеру там знішчылі іх баявым караблём. У мяне адчыніліся першыя юніты вось гэтыя. Толькі проста у гэтай колькасці я просто не змагу сваіх... Я не змагу мадэрнізировать сваю армію, потому што мне грошай патрэбна просто нейкая бясконцая колькасць для гэтага. Так, зніжаем абарону горада. І... Ну, можа, яшчэ ход трэба пачакаць, я не ведаю. Так, вы у абарону пакуль не палечыцеся. Просто пачакай наступнага хода. Так, добра, ён на сваёй кавалерыі напаў на мяне. Давайте пакуль гэтымі юнітамі і пастаім, усё нармальна яны. Няхай абараняюцца. Вы лячыцеся. Так, доўгія лукі стаяць на абароне. Не халеры. Окей. Мушкетёры. Гэта першыя юніты. Не, пакуль рана. Мы нагонім па тэхналогіях і потым толькі пачнем будаваць вось гэта ўсе. Давайте просто золото генеровать. У гэтым горадзе тое ж самае. Тут не тое, каб шмат чаго будаваць, я дачакаюся новых тэхналогій, толькі тады буду займацца гэтым усім. Пайшла абсерваторыя. Ну і ўсё атрымліваецца. Я па тыпу зняў усю абарону горада, наколькі толькі мог. Правильно? Таму яно так выглядае. Так, гэты горад. Прывядзі сваіх самураяў. Надоска. Ідзем сюды. Самураі гатовыя з гэтага боку, а там вы сядзіце ў абароне. Вось. Навука гэта важна. У маім выпадку гэта вельмі важна. Пачынаем атаку. Гэтых 4 самураяў увогуле не шкада. Яны проста ідуць. Дарэчы, калі ўж такая справа, мне ёсць тыя, якія якраз такі для атакі гарадоў спецыяльна я рыхтаваў, так? Дзе вы? Я не вельмі канцэнтраваўся на атакі гарадоў юнітамі. Ну, давайте вы, у вас ёсць адзін. Рейд на гарады. Ну, давайте, іх у першую чаргу. Пачатку катапульты. Катапульты ўжо адстралялі свае, яны нічога не могуць зрабіць. Альбо ты прапануеш іх забіць. Ты прапануеш катапультамі памерці, так? Такая стратэгія. Альбо што ў чым, як правільна, карацей. Візантик, давай, скажи мне, як правильно гуляць у гэтую гульню? Мне патрэбна забіць усе свае катапульты перад тым, як забіваць усіх самураяў. Альбо мне патрэбна спачатку забіць усіх самураяў, а потым забіваць усе катапульты. Які парадак дзеянняў? Гэта атака на самазабойство. Негледзячы на тое, што армія ў мяне ў некалькі разоў больш. О, ё-маё! Не, вы ведаеце, мы зараз адыходзім. Я толькі што пабудаваў, блин. Ён толькі што пабудаваў яшчэ адзін юніт. Дальнабойны юніт у горадзе гэтым. І гэта Сэм Інфантрі. Як далёка яна ў тэхналогіях? Машынганы. Дзе Сэм Інфантрі?
Інфантрі. Вось тут яны. У ракетастроении яны. Мы катапультами, блин, на боевые юниты сучасные, короче, будем полезем. Чтоб на танки полезли. Божукно, божукно. Може мир. Тут я перадумаў, тут мой баявы запал скончыўся, чат. Усё, да свідос, я пасець. Усё. Я думаў, што я кіну дастаткова юнітаў у яго і перамагу. Не. Во, він зараз этими юнітамі гоніцца за маімі самураямі. Дзякуй богу, што самураі паспеюць дайсці. А, ну дакладна, я ж не ведаеце, чаму я праігрываю? Таму што я шпіёнаў не пабудаваў. Лепш абараняцца. Я ўжо зразумеў. Ну, супраць гэтага яшчэ ладна. Я думаў, я чырвоныя мундзірыкі гэтыя перамагу. Так, тут можна суд зрабіць. Гэты горад трошкі... Я-то яго захапіў. Культуры ў ім не хапае, каб назад сабе тэрыторыю атрымліваць. Давайте навуку. Абарона ўжо ў горадзе ёсць. Няхай навука, гэта дадатковы мне яшчэ дасць культура. І абсерваторыя. Там у суседнім горадзе толькі 2 войскі. У якім горадзе у мяне 2 войскі? У гэтым горадзе ў мяне ўсё. Ну, типу, 4 было, 5 юнітаў было, зараз 7. У гэтым горадзе... Ну так, я ад яго адвёў армію, але там 4 юніта было для абароны. Так што не-не-не, не придумай, не придумай. Яны разграбяць зараз усё навокал. Доўгія лукі зараз суперць гармат працуюць. Нормально. Доўгія лукі працуюць суперць гармат. Яшчэ. Глядзіце, яны і праз раку нападаюць на маіх самураяў і перамагаюць іх. Падаецца, чат, гэта будзе зараз канец. Катерина мне абвясціла вайну. Дзякуй вялікі, Катерина. З павагай японцам кабзда. Англійскі на ўзбярэжжы. А, угу. Що там? Я не бачу у англійскім горадзе нешта на ўзбярэжжы па 2 у іх. Кожныя, гэта 4 юніта, яшчэ кожная праблема. Так. А ў мяне глыбей на маю тэрыторыю са асноўная армія там, на поўдні. Это хто? Это Катерина? Адкуль яна ўзялася тут? А, вось яны высаджваюцца і мои гарады бяруць. Чант, мне падаецца, гэта зараз будзе канец. Самураі могуць усё перамагчы, самураі могуць усё перамагчы. Я такую армію самураяў пабудаваў, якую сама Японія рэальна не бачыла. Яны разбіліся аб іх кулямёты. Ведаеце, што перамагае ў гэтай гульні? Не юніты, а тэхналогіі. Вось што перамагае. Так, давайте, я не ведаю, я магу тут штосьці паспець палепшыць, каб яны яшчэ маглі трохі абараніцца. Арбалетчыкаў вось гэтых на гранадзёраў заменім. Я нават не ведаю. Частку гэтых самураяў трэба адправіць на дапамогу іншым гарадам. Так, вы ў абарону. Вы... Ой, што вы зрабілі? Вы там абарону сталі, я спадзяюся. Спадзяюся так. Ну ладно. Так, тут у нас юніт яшчэ не пахадзіў, лячыся. Я зараз захопіць горад. Ну, вось гранадзеры, дарэчы, вы здзівіцеся, але гранадзеры эфектыўней, чым арбалетчыкі. Кабзда моему гораду. Не, минус город. Токио минус, англичане просовываются, расейцы атакуют городы на поўначы. Зараз Японию развалять, карацей, на кавалке. Дайте хоть кого надо там на гранадира переведу. Хоть нейкое поляпшение.
Так, ну гэтых яго кулемётчыкаў мы плюс-мінус яшчэ адбіваемся. Не, мяжы мы не адчыняем, чапіцеся. Я не вельмі бачу сэнса ўжо ў армію падавацца. Я просто буду будаваць навуку. Калі ў мяне не атрымаецца... О, осака ў мяне ўвесь гэты час. Давайте гранадзераў няхай будем рабіць ужо. А у мяне ёсць яшчэ горад, які таксама такі, тыпу... ну так, у мяне былі. Я мог скарыстацца і зрабіць гранадзераў хаця бы. Это вельмі дрэнная ідэя. Я ведаю, што я няправільна гуляю. Праз раку атакаваць конніцу. Але самураі ёсць самураі. За імператара. Нічога не ведаю. Банзай. І яшчэ аднаго ў гранадзёра будзем пераўтвараць. Вы ў абароне? Кто-нибудь не жадае са мной пасябраваць замест таго, каб мяне атакаваць, а? Расія, вы не плануеце, не? Было бы няблага. Расія і так ў лідарах, зараз яна яшчэ ўрывецца, і, карацей, Расію ўжо ніхто не спыніць. Ну, гэта самае. Я разлічваў, што я ў свой самы моцны момант трамплю на ворагаў, але як аказалася, што ў мяне насамрэч тэхналогіямі не выйшаў. Так, гэты горад. Ты можаш гранадзёраў будаваць па 8 хадоў, альбо навуку прасоўваць. Альбо яшчэ... Ну, ежа тут і так нармальна. Не, давайте яшчэ ежы. Не, гэта не ежу, гэта здароўе дае. Ладно. Пофиг, ўсё роўно пабудуем порт. Так, вы, гранадзёры, дабіваеце гэты юніт. Там адзін застаўся. Толькі не кажыце мне, што ён зараз адзін заваліць. Так, ён у адзінку заваліў усё. А я могу тэоретычна хаця бы з самураямі, хаця бы шансы перамагчы іх ёсць? Ёсць. Ладно. Адбіліся хаця бы тут. Самурай, астаньце ў гэтым горадзе, бо яго абароны няма амаль ніякай. Расейцы выносяць сваімі... Хто гэта у нас? Казакамі сваімі выносяць тэрыторыю мне. Гранадзёры ў гарадах будуюцца. Добра. Вось, супраць Gunpowder Units падабаецца. Будзем хоць нейкая абарона. Гранадзёры хоць грады будуць бараніць. Ну, пазітыўнага тое, што чым менш у мяне юнітаў, тым больш у мяне грошай. Гэта пазітыўныя моманты. Шансы же злева напісаны. Я калі наводжу юніт, я бачу і шансы і так. Просто гэта шансы, яны верагодна 70%, што вы пераможце. Я праігрываў пры 90% верагоднасці некалькі разоў. Тыпу, я атакую, мне 90% шанец, што я перамагу. Я праігрываю. Я кідаю яшчэ адзін юніт, 90% шанец перамогі, я праігрываю. Гэта трошкі па-іншаму патрэбна лічыць, я так думаю. Вось, я, можа, неправільна разумею просто гэту... Альбо я неправільна разумею сістэму, але для мяне падаецца, што калі ніжэй за 80, гэта ты прайграеш хутчэй. Ну, для мяне гэта так выглядае. Вось, просто калі ў мяне ўжо я паспрабаваў, калі я навёў на той горад, калі я спрабаваў атакаваць, горад мне паказаў увогуле там 7% шанец. Я такі, нешта не так. І тады зусім без шансаў. Вось. Трэба разганяць нам... Ну, мы зараз ідзем толькі ў ваенныя тэхналогіі. Ідзем вось у індустрыялізм. Тут ёсць у нас танкі ёсць. Мы можам у іх пайсці і нешта зрабіць, наверное. Наверно, можа, магчыма, я не пэўнены. Ёсць нешта, што можа мне дапамагчы рэальна. Вось рэальна дапамагчы. Шпіёну не прапанаваць. Артылерыя, пехота сам. А уран... Мы можам раптоўна ракеты, карацей. Давайте ў ракеты. Паспрабуем ядзеркі будаваць. Раз уж мы адчайныя, будзем паўночнай Карэі мясовай. Бо мы з арбалетамі тут штосьці трохі казакам нічога не робім.
Так, яны нешта на Йорке, яны вырашылі проста гэты горад абысці, так? Але там, па сутнасці, арміі-то няма. Ну, там катапульты, это я не лічу за армію. Для ядеркі проект Манхэттен. Ну, вось самы час пабудаваць яго. Калі яшчэ, як не зараз, правильно? Ось он зараз артылеріями нападае на мой город. Так, гэты город. Ты можаш што-небудзь хаця бы зрабіць? Хоць неяк дапамагчы. Там два лучніка. Давайте гранадёру. А, гранадёру ён будзе будаваць невядома колькі. Яны тады. Як бы гэта не гучала. І ці паспею я гэтага гранадёра прывесці ў горад вышэй. Хоць хто-небудзь, пагадзіцеся. Блин. Яны жадаюць усіх мяне забіць, так? Яны жадаюць реально мяне ўсіх перабіць. Вельмі агрэсіўна да мяне ставіцца. Окей. Hi, Unified World. I have a bigger problem. I've lost my... I took one city, I've lost one city, and it's not a fair exchange. The England is way ahead. I'm basically fighting my samurais against their modern infantry and artillery, and the Cossacks went through the other side. I'm pretty sure I'm dead here. О, яшчэ один чалавек абвясціў мне вайну. Ну, манголы зараз дададуцца ў на нашае свята. Навуковец. Давайте сталь просто открыем, просто потому что открыем сталь. Усё. I didn't have time. The moment when I got the cottages, it was already too late. I was in war for a while, and I was not. I was almost winning, but then the actual army of the enemy came in with actual technology of the England, and then I started to lose. And there was no time to build cottages. There is no time to upgrade. Most of my territory is destroyed, and everything's bad. Ну, гранадёры гэта самае прасунутае, што ў мяне ёсць. Так што адзіны шанс утрымацца, мне падаецца, гэта скрозь іх. Гранадёры? Ну, типу, што я магу яшчэ зрабіць? О, яна прапануе і аддаць Йорк. Я згублю один горад, але яна перастане на мяне атакаваць. Чан, што думаем? Англія прапануе перамір'е, але я даю горад, які я захапіў. Пры гэтым я губляю свой горад, які я ў яе, ну, яна ў мяне адабрала. То бок, я як бы губляю на один горад. Вось. Пры гэтым я застаюся ў вайне толькі з Кацярынай, і тады ад Кацярыны я магу ўжо адбівацца неяк. Пагаджацца? Давайте. Добра. Отбиваемся от Кацярыны. О, блин, мне не заўважыў. Паспяшаўся. Я вельмі паспяшаўся. А, не, пачакайце, гэта один юніт усяго. Якога хрена? Давайте, казакі. Трэба было гранадёрамі нападаць на казакоў. Гранадеры, давайте, добивайте казаков. Пожикайте-ка, мне показывают то 1 юнит, то 5 юнитов у яго. Что за холера? У яго 5 юнитов альбо 1, я не разумею. А, гэта типу я, калі перасоўваю усіх, то тады, блин, неяк дзіўна показывае. Я могу казакоў добить ужо? Кіданска сёння. Нарэшце. Ёсць. Усё добра, усё нават не пад пагрозай. Мы ў парадку. Наша тэрыторыя ў поўным парадку.
Яны спрабуюць прасунуцца на поўнач і там атакаваць, так? Так, давайте. Гэта мы ўсю армію гэтую куды-небудзь запхнем. Ось сюды. Адсюль мы возьмем самураяў і ўсё, што не для абароны. І павядзем на поўнач. Будем ад казакоў адбівацца там. Вы у абароне, калі ласка. Хто можа? Так, добра. Адстаем просто па ўсяму. Так, яны там знішчаюць. Колькі іх там? Казакі. І гарматы. Жесть якая. Блин. О, не. О, вельмі дрэнна. О, не. Там казакоў столькі бяжыць зараз, што, у прынцыпе, яны не только яны не настолькі крутыя, як юніты ў Англіі, але іх колькасць мне не падабаецца. У Англіі хаця бы адзін прасунуты юніт, там два прасунутых юніта, але не, блин, цэлая армія іх. Гранадёраў. Так, оборона городов. Так, сенса у обороне, давайте вы сюда станем оборону гэтымі юнитами. Зараз самі казаками набягуть. Так, ёсць. Мы наближаемся по крыху, да, больш прасунутых юнітаў. Але ўсё яшчэ далёка, давайте сцяну тут. Блин, а чаму так мало? Малаткоў не хапае на гэтай тэрыторыі. Зусім не хапае. Так, яны прабягуць у горад. І няхай абараняюцца. Ім будзе хаця бы складаней узяць яго. Так, яшчэ гранадёры ёсць. Зноў абарону поўнасцю ўсё. А то што яны? Прывялі сюды армію. Ну гэта ж я ж забыўся. Я ж зараз удзельнічаю у дзве самыя моцныя нацыі у гэтай гульне атакуюць мяне. Кацярына і манголы. Як справы, карацей, давайте яшчэ крыху нагадаю. У суботу будзе стрым па котлетках. І стрым па котлетках будзе А4 па Польшчы. Гэта пакуль прыблізны час, але я думаю, што хутчэй за ўсё ён так і застанецца. Вось. Па яшчэ што адбываецца. У самурая Чамплу выйшла новая серыя сёння. Яна даступна на кінакіпе і на скрынцы. Вы можете паглядзець, калі вам цікава. Калі вы жадаеце, там здалося не той, каб шмат. Адчыненыя мяжы. Да нахрен ідзіце ўсе. Я вас усіх ненавіджу. Вось. У самурая Чамплу выйшла новая серія, яе можна паглядзець. Калі вы жадаеце паглядзець усе серыі адразу, там засталося насамрэч не той, каб шмат. Але калі вы жадаеце падтрымаць і адразу даглядзець серыял до конца, то вы можете закінуць, зайсці на Patreon маўлярні, закінуць трошкі грошыкаў і вы атрымаеце доступ адразу да ўсіх серый. Вось. Мы ўжо працуем над новай агучкай. Зараз скончваецца пераклад, і тады мы прыступаем да агучвання і будзем працягваць далей. Па Disco Elysium у нас серія гатова дзесьці на палову. Ну як не на палову, насамрэч менш чым на палову, але другая палова вельмі здаравенная, і мы адкладваем ужо некалькі версій гэты дыялог з трупам, таму што няма чалавека, які б прасоўваў бы рэгулярна, то бок хаця бы рэгулярней, чым я яго прасоўваю. Ось. Я спрабую хаця бы одну палову скончыць яго, другая палова яшчэ даволі шмат там працы. Ось, паспрабуем яго таксама. Я жадаю яго дадаць у серыю, вельмі жадаю.
Але гэта як пашасціць, там ужо як атрымаецца. Так, а пачакайце, не баракі, вось замак і баракі. Так, я жадаю. Так, тут у нас гренадёры. Пакіну пакуль у сталіцы, таму што сталіца можа застацца ўвогуле апошняй і будзе як будзе. Гэты горад я ўжо згубіў, таму што я не паспяваю там абарону пабудаваць. Так, мінус Эда. Монголы захапілі Эда. У прынцыпе... They were actually attacking 3 civilizations were attacking me, and 3 of them are on top. So, like, basically, I am behind only because I'm got ganked by all 3 the best civilization in this game right now. Так. Гранадиры. Не ведаю, што будаваць, будуй гранадзіраў. Правильно? У мяне ж няма просто нармальнага выбару. Так-то. Подвышаем оборону. Вельмі дрэнна. Вельмі дрэнна. У нас асталося з наших усіх гарадоў, у нас асталося 3 гарады. Монголы... так яны яды там захопліваюць. Расейцы пабудавалі Владивосток літаральна на вось гэтым на маленькай выспе. Яшчэ яны пабудавалі на месцы майго былога горада яшчэ адзін горад. Там пустыні дзесьці. Ну, трымаемся. Мы ганарлівыя японцы, мы просто так не здадзімся. Па сутнасці, нічога мацней за гранадзіраў я не пабудую. Я просто даю ім грабіць усё і будую гранадзіраў, каб яны не маглі ўзяць мае гарады. Вось у гэтым вся моя стратэгія. Так, добра. Недобра, зусім не. Артиллерия выносит сучасная легкая мяне. Зараз будзе мінус город. Ну хотя бы казакам моцна достаецца. У меня есть невялічкія шансы. О, меня откидывают у каменный век, лiterально. Так, ёсць. Гарматы яго пайшлі. Я так просто не здаюся. Yeah, Rifleman is better, but I also get more defensive bonuses against like any unit when I'm defending the city. So my idea there not the attacking war, I'm basically full defense. I will be just literally, my strategy is hoping that they will destroy all of their troops attacking me. That's my strategy. Basically no strategy at all. А чому город нічого не будує? Гэта просто так выглядае. Так, добра. Давайте нехай будем уже будаваць юнітаў, які будуць лячыць тых, хто на гэтай жа клетцы стаяць. Бо хаця бы будзе у доўгую, мы ж у доўгую стаім.
Ну, глядзіце, нормально, адбіваемся. Я не ведаю, колькі армію у расейцаў, просто нейкае закідванне мясам ідзе бясконцае. Але я так разумею, гэта ў іх дактрына такая баявая. Так, один юнит я згубіў там. А, не, блин. Трошки не пошастило. Нормально, нормально. Насамрэч яны губляюць пакуль больш, чым я. Адзінае, што моя армія не бясконцая. Працягваем. Так, яны абстрэльваюць горад. І, блин, яшчэ один грандзёр памёр. Ну, сур'ёзна, Елизавета. Елизавета, спыніся. Хопіць, спыніцеся. Мае гренадзёры не могуць закідваць вашыя верталёты гранатамі, вельмі складана, яны высока вісяць. Англія прилетела на верталётах. Я буду зараз гранатамі закидывать гэтыя самыя якіх верталёты. У нас хутка скончыцца грошы. Грошы не такая праблема вялікая. Грошы, калі яны скончваюцца, я просто буду менш навукі развіваць. Так, добра. Тут юніты ўжо пачынаюць скончвацца таксама. Мінус горад. Мінус зараз горад будзе. Там лучнікі пайшлі ўжо. А лучнікі не аб чым. Усё, мінус горад. Ну, вы бачыце, але супраць мяне ваюе паўсвета. Я не тое, каб магу штосьці з гэтым зрабіць. Ну, мои гранадзіры чамусьці не дакідваюць да... Мы збілі верталёт гранадзірамі. Ну, малайчынкі якія, а? Адчыненыя мяжы. Мужик, ты просто нападай на мяне ўжо, не прапануй мне адчыненыя мяжы. Як яго напіл памер са смеху? Мы вельмі моцна і высока кідалі гранаты. Ведаеце, карацей, як? Ведаеце, як у гульнях босс-верталёт? Ён, карацей, звычайна робіць свае пралёты, страляе, а потым ён пачынае прызямляцца і расстрэльвае вельмі блізка, так? І вось у гэты момант патрэбна было кідаць у слабую кропку на верталёце гранату, і тады толькі можна забіць верталёт, босса-верталёта. І, карацей, для іх гэта босс-верталёт. Глядзіце. Лучнікі застрэльвалі верталёты ўжо. У мяне скончваюцца ўсе юніты просто, канец. Ну, як вы бачыце, ад маёй тэрыторыі, быццам бы мяне тут ніколі не было. Яны вычысцілі літаральна ўсё. Бачыце, мне толькі дарога адна засталася да Кіота, і ўсё. Мінус той горад, ну, гэта... Як вы здагадваецеся, гэта канец. Ось. Мы ўжо две цывілізацыі прайгралі за гэты самы. Дарэчы, 70 гадоў засталося да канца гульні. Я лічу, што гэта поўнасцю адыграная партыя за Японію, наколькі гэта магчыма. Не перамога, але мы змагаліся як маглі. Вось. На гэтым, я думаю, я серыю па цывілізацыі пакуль скончу. Калі у нас яшчэ некалькі стрымоў будзе на пятнічных альбо аўторкавых выпадзе па цывілізацыі, то, можа быць, яшчэ адну такую зладжу.
Вось, я бачу увагу да цывілізацыі, да серыі. І гэта весела. Гэта прыемна. Мы можам у іншую, напрыклад, яшчэ пагуляць, калі будзе жаданне. Я буду тады на наступным тыдні замест на сераду я зноў возьму The Alters, што, дарэчы, будзе The Alters у нас будзе заўтра і у панядзелак тады ў сераду яшчэ. І мы пакуль паспрабуем нагнаць трошачкі у The Alters, бо я яго даволі павольненька праходжу. Я не ведаю, як тады я яго скончу, калі буду з такім тэмпам праходзіць. Так, это апошние. Мне пришли катапульты. Так, правильно? Катапульты пришли. Как вы разумели, там літаральна застались только катапульты и працоўныя. И все. И гранадиры з'явились літаральна ў канцы хода. И адразу гэта гранадзіраў і забілі. Зараз мы анімацыі хутчэй за ўсё даглядаем і ўсё. Сланы? Дык у мяне няма слоноў. У мяне ніколі не было арміі слоноў. Я армію слоноў адчыніў сабе занадта позна, і у мяне ўжо самураі былі, мне не было бессэнсоўна ўходзіць у гэта. Ці можна тут рабіць хаурусы? Я не ўпэўнены, што такое хаурусы. Я веду толькі хаўруснікаў. Па тыпу каапы? Так, можна. Ну, наколькі я ведаю, тыпу, супраць ботаў без праблемаў. Ну, бо немагчыма ж адзін на адзін з кампом. Не, нормально, нормально. Это я просто не... Ну, по типу, я разумею, что мне патрэбна больше армии, каб яны менш мяне атакавалі, каб я лепей абараняўся. Я неправильно выкарыстоўваю юніты. Напрыклад, я для абароны ставіў самых юнітаў бліжняга бою, але мне патрэбна было будаваць лучнікаў. То бок, калі бы я гуляў у абарончую вайну, то мне патрэбна дальнабойных юнітаў будаваць. Саюзы. Добра. Не, я думаю, что можно. Просто что я не развіўся да саюзаў абарончых пактаў. І мой вораг, па сутнасці, я сябраваў з усімі, акрамя Елізаветы. Просто як толькі астатнія пабачылі, што я прайгрываю Елізавеце, там сябар, не сябар, яны на мяне напалі бы. Вось, тут без варыянтаў. Вось. Калі паглядзець, дарэчы, вось мы на кантыненце з Елізаветай, вось паасобку, а яны там у чатырох сядзелі на сваім, так? Калі паназіраць, зараз я хуткасць трошки запаволю. Вось. Можна паназіраць трошачкі. Аранжавыя, гэта у нас памаранчавыя, гэта Расія. Белыя, гэта у нас немцы. Жоўтенькая, гэта у нас... Злева знізу дакладна маліце, а жоўтенькія у нас былі хто? Гуайна Капат. Не ведаю. На поўначы манголы. І ў выніку, як бы, я быў амаль з той же самай хуткасцю развіваўся, як і Англія. Амаль. Толькі я пачаў адставаць у навуцы. Гэта праблема моя была. Ось. І ў іх юніты проста па якасці сталі хутчэй. Калі была магчымасць ваяваць, я адстаў, бачыце, я згубіў сталіцу варварам. І Англія на мяне напала, і пры гэтым Англія працягвала займаць усё больш і больш тэрыторыі. Я не паспяваў. Інкі. Ну, і так, там з імі амаль ніякіх стосункаў не было. Вось. У выніку я як бы адбіўся і вярнуўся ў гульню, нягледзячы на тое, што было складана. Нават пачаў развівацца і нагнаў у пэўны момант Англію па колькасці гарадоў хаця бы. Але мне падаецца, гарадоў патрэбна было будаваць яшчэ больш. Ну вось. Можа быць, нават у пустыні. Вось гэты горад, які бясконца займаў, немцы спрабавалі заняць, а патрэбна ўсё ж такі было паставіць горад і не спрабаваць заняць яго культурна проста. Вось. І вось вось гэты пераломны момант, калі я захапіў горад Йорк, і пайшла вайна, а Англія мяне проста задавіла навукай і больш высокімі тэхналогіямі. Вось. Па колькасці моя армія была больш. Я патэнцыйна мог яе перамагчы. Не хапіла тэхналогій. Малі знішчылі прыкладна там у той момант. Дарэчы, ну, я магу пераматаць кудысьці назад? Не, я не магу пераматаць таймлайн. Вось, ну і далей потым мы ўсе сабраліся і проста пабілі мяне. І канец. Ось такая партыя атрымалася. Добра. Гэта мы буду скончваць. Вось бачна, як мой рост. Я рос. Хоць адставаў, вось гэта падзенне маё было.
І я, у прынцыпе, хоць адставаў, але як бы, ну, былі ў мяне шансы хаця бы хоць неяк дагнаць усё гэта. А Расія развівалася неяк вельмі дынамічна. Вось тут у гэты момант неяк пераломна пайшла. Вось. А Англія, вось тут я нанёс удар па Англіі і запаволіў Англію ў росце сваім. Англія бы таксама спаборнічала бы з Расіяй. Так, Power. Па ваеннай моцы. Ад Англіі я пачаў адставаць, вось калі я напаў на Англію, мы яшчэ былі, мы амаль сутыкаліся з Англіяй у пэўны момант, але моц у іх усё роўно была вышэй. Не вельмі. Англія была мацней нават у момант, калі я развязаў вайну. Вось, і потым ён пашоў экспаненцыйна проста ўверх. Ён спыніўся толькі ў той момант, калі ён пачаў атакаваць мяне актыўна, і я абараняўся больш эфектыўна, чым ён на мяне нападаў. Лепей было бы праводзіць больш якасныя абарончыя войны, чым праводзіць неўдалыя агрэсіўныя. Вось такая моя выснова за гэтую спробу. Ось. Добра. На гэтым будзем скончваць. Нягледзячы на тое, што у нас да канца стрыма засталася яшчэ гадзіна. Я буду насамрэч у гэты момант скончваць і пайду па сваіх справах. Вам жадаю добрага дня. Мы пабачымся з вами заўтра. Будзем гуляць у The Alters, працягваць наше выжыванне на планеце, у якой нестабільнай планеце з нестабільнай радыяцыяй і распаданнем на мульцісусвет. Там вельмі ўсё складана, і будзем далей друкаваць сваіх альтараў. Можа быць, новенькага завядзем. Зараз мы падарожнічаем на новую кропку на гэтай планеце, каб схавацца ад сонца, якое хутка выйдзе. Яно спаліць тады ўсю планету. Ось. Дзякуй вам, дзякуй усім, і пабачымся з вами заўтра. Я зараз пагляджу, хто ў нас чым займаецца, і перадам вас далей. Я бачу, што дзед Максім гуляецца ў The Long Dark, я перадам да яго. А вам добрага дня, спадзяюся, у вас усё добра, і пабачымся яшчэ. Нагадваю, што стрым па катлетках будзе ў суботу, і хутчэй за ўсё 4 па Польшчы. Да пабачэння.